Такая вось халера. Так, а дзе Ральф? Я тут, я увесь А, час ты гэта тут. тут? Ты так Мне патрэбна стих. максімальная, мне патрэбна просто максімальнейшая канцэнтрацыя, каб пісаць пасты, інакш я іх пішу потым па паўгадзіне. Ну, у мяне рэальна праблема з гэтым. Так, Тады ўсё, посты. пачакай, я паставлю телефон на зарадку. Опа! Добра. Так, я ўжо запусціўся. Так, ёсць, усё, паляцелі. Я толькі Цудоўна. зараз заўважыў, што ў мяне там адсоткаў не той, каб шмат. І гэта На тэлефоне. недобра. Так, нам жа ж яшчэ гэты, так вось якраз зладзіць стрім together. Зараз табе заадпраўлю. Давай. Як вам у чацік падабаецца музыка, таму што мне яна ўжо ўелася ў галаву, я яе буду спяваць увесь дзень цяпер. Я адправіў табе інвайт. Бачу. Павінна быць. Так, для ўсіх, вітаю ўсіх, вітанкі. Што, в сэнсе, праблемы з сувязю, што за хрень? Sorry, we couldn't find the page you are looking for. Яно вось мне пачало выдаваць network issues. В сэнсе, якія network issues-то? Адваліўся ад Ральф. Ральф адваліўся. Не, ну тыпу стрым ляцець. У мяне і дропаў няма, ўсё нормально, просто фішка некая адламалася ў гэтай твіча. Зараз. Я мушу адзначыць, што Twitch і ABS у гэтым месяцы працуюць дрэнна. У мяне за ўвесь папярэдні досвед стрымерскі стрым адваліваўся 2 разы, а за гэты месяц ужо 34. Спрабуй яшчэ раз. Бачу запрашэнне, пачакай. Яно тое ж самае, скарыстайся. Он мне кажа, што нельга, ну, тому што ўжо адпраўлена. Зараз пагляджу. І зноў network issues detected. Што за лухта? Ну так, sorry, we couldn't find the page you are looking for. The page you have attempted to view is not available or does not exist. Экзістэнцыяльныя пытанні у нас падымаюцца. Давай я зраблю invite link. Я зрабіў invite link, зараз табе напряму яго закіну. Ось. Вось гэтыя. Пробуй так. Чакай, мне трэба ўзгадаць, як халера выглядае гэты самы значок Дыскорду. Таму што я ім так рэдка карыстаюся, што я яго літаральна не пазнаю ў вочы. Так, нібыта мусіць працаваць. О, вось так спрацавала. Цудоўна. Join the call. Мы ўжо, ось, я цябе бачу, як ты дадаўся, я нават адправіў аб'яднанне чатаў. Усё, мы разам, усё, мы цалкам аб'ядналіся у адзін гіганцкі чат. Вітаю ўсіх. Вітанкі. Вітанкі, аўж патата. Глядзіце, якая справа. Мы яшчэ чакаем як бы дзеда Максіма, ён толькі праз больш чым 15 хвілін далучыцца. Вось, я думаю, мы можам пачынаць. Адзінае, я бы ўзяў сабе вады альбо чаго-небудзь такога. Так, вядома, чакаем. Сушыць мяне. Вось, ну просто прям 15 хвілін 20 яшчэ даволі доўга, таму як бы тут такое. Добренько, я зараз вады возьму і тады пачынаем, нормально пачынаем у нас пакуль зборны арганізацыйны момант. Капчык яны гэткія. Яшчэ ж, шаноўнае гаспадарства, я прапанаваў Ральфу, але ён адмахнуўся. Калі вы памятаеце, вы хутчэй за ўсё не памятаеце, таму што мы апошні раз стрымілі гэтую гульню 10 000 гадоў таму, у нас там ўсё скончылася даволі трагічна, таму што мы пачалі паміраць дужа шмат, і нават я пачаў паміраць, таму што пайшоў дождж з жабак. І насамрэч быў бы сэнс перазапусціць, пачаць нанава. Але, магчыма, вам наадварот будзе весялей глядзець, як мы дохнем бясконца, тады варта працягваць тое, што мы зараз робім. Як на вашую думку? Што будзе лепш?
колькі разоў Ральф паспее памерці за 15 хвілін. Я ж кажу, у нас там дождж з жабак. І жабкі тут лютыя памерам з сабака і даволі хутка забіваюць, то бок хутчэй за ўсё мы будзем скончвацца ўсе гэтыя 15 хвілін няспынна. Таму што жабкі яны нікуды не ідуць, яны падаюць з нябёсаў і ўсё, і вось яны. Пакуль не заб'еш, нічога з імі не будзе. Жабкі яны вось гэткія. Спяваем, Так. шановне господарство. Так, я тут. Адзінае, што О. я адладжу яшчэ кук, таму што нешта заглосна. Мне. Так. Скажи што-небудзь. Ваверки, ваверки, драники, драники, Минск арена. Ваверки, драники, драники. Шабаны, шабаны. Так, ёсць. Прыкладна так. Та-та-та. Вось так. Добра, ёсць. І. Так, мне падаецца, колькі разоў я паспею памерці за 15 хвілін, паехалі, карацей, я запускаю ўсё. Так, Так, а як далучыцца да цябе? я яшчэ пакуль запускаю, ты дадаешся праз гэты самы, як ён, божухна. А, інвайт-код. Не абавязкова, ты А, можаш я проста пра просто сяброў. далучаюся да цябе. Мгм. Так. Знайсці гульню. Вітаю, спадарамі, вітаю ўсіх, я з усімі не павітаўся, пакуль гэта скотчам арганізуемся, тут збіраемся. Так. Яно яшчэ пакуль запускаецца, так што пачакай. Там адзінае пароль запытае, пароль усё той же самы. А я думаю, памятай, які? Я зараз табе скажу. Супер складаны, вось ён табе яго адпраўлю. Я памятаю, што ён дужа складаны, але я не памятаю, колькі ў Ну, ён для таго, лічбачак. ён спецыяльна таму такі і складаны. Вось. А, пачакайце, усе ж бачаць мой экран. Вось, усё, спаліў наш пароль. Ну. Не, я яшчэ не паспеў, таму што там не было напісана. Я бачу лінк, а сам пароль дзе? Вітаю, танчыкі, танчыкі, танчыкі. Дык а куды ты напісаў? У агульны чат гэтага самага. Ну, А, у давай асноўны. табе. О, ўсё, Бачыш, знайшоў. так? Ну, вось, я Вось скажу. дзякуючы гэтаму не спалілася, таму што я сам не адразу знайшоў. Так, яно знайсці падаецца. гульню. Якая у нас бачу, прыгажосць. выбіралі. Просто чат. У нас так выглядае наша база. Хто не разумее, што тут адбываецца і чаму ўсё так раздзяўбана, гэта насамрэч гэта так база і выглядае. Гэта ўсё, што ад яе засталося. Так. Зараз Добра. будзем нон-стоп паміраць. Нон-стоп. Калі было па-іншаму, правильно? Хе-хе-хе. Так, мне для І таго, гэта каб яшчэ толькі адрадзіцца... вясна. Это 8 лет яшчэ не лясных жыхароў, найгоршае. як тых, што нядаўна затрымалі 300 чалавек. М. Ну, тыпу таго. А не, ўжо лета пачалося. Ну, Дакладна. самая прыгажосць. Адзінае, што знайсці трэба гэтую... Пачакайце, мапа ёсць увогуле? Ёсць. Я ж магу карыстацца. Блін, ну ладно, я ўжо паўдарогі праляцеў. Капец, што тут робіцца, ўсё пагарэла. Так ладно, у нас ж лета. Ведаеце, што трэба зрабіць? Трэба зрабіць трошкі кантраверсіўную рэч. Трэба ўзяць кувалду і раздаўбаць рэшту гэтых самых. Там такая жесть, там Скрынь. просто ад базы ні халеры няма просто. Усё вельмі дрэнна. Зараз згарыць. І ведаеце, што самае смешнае, мы яшчэ не памятаем, як у гэта гуляць. Ну, ладно, магільшчыку яго столькі гадзін у гэтай гульні, што, в прынцыпе, он не можа забыць уже яго на ўзроўні рэфлексаў просто ўсё запячатана. Божухна, тут яшчэ ж у нас гэты жэўжык усё раздзёўб, мурашыны леў. Так, гэта што? Гэта можна з'есці? Часнык. Божухна, што это такое? Поле вачэй.
Ладно, О. я мимо просто. Я телом, трупом, по сутности, просто пролетаю мимо і оглядаю Так, територію. що нам треба для виживання? Нам треба селітра насамрэч. Нам хана уже давно. Ну, типу, мы не Па только... змаўчанні. Вы будете бачыць стрым, як у нас усё дрэнна. Гэта выключна пра гэта. У нас па-іншаму не будзе. У нас не будзе такое, што типу, о, ну мы гародзім, там саджаем, сядзім, у нас все добра, паглядзіце, як прыгожа мы гуляем, а гэта не, ўсё дрэнна. Груган Цалкам добра. добрапёрак? Ты што, ты хто такі? Зараз да кургана падбегу. Трошки пахілімся. Так. Вітаю, Груган. Што Нам ты... трэба камень. А, гэта карнавальная нейкая штука. Это вось тое, Там, што хутчэй за навешалі. ўсё, ёсць таксама і нейкія сезоны, таму што тут усялякія падзеі адбываюцца. Вось зараз я бачу на галоўным меню, там штосьці звязанае з гольфам, напрыклад. Ну вось гэта, вось, падаецца, звязана з гэтай штукай, просто што мне это прям складана пакуль. І падаецца, я згару тут нахрен зараз. Вядома. Ох, кабзда. Так. Ох, кабзда. Шо? Ох, вечарэе, ох, я у якой мы дупе, шаноўнае спадарства. Я згараю Ой-ой-ой. просто. Я згараю. Я реально помру, я толькі прыйшоў. А, блин. У мяне вельмі файны пачатак атрымаўся. Так, ладно. Віншую. Прычына смерці перагрэў. Я реально спаліўся Малёва. просто. Я не дайшоў да лагеру і ўсё, і скончыўся. Таму што я спрабаваў узгадаць увогуле, дзе мы там знаходзіліся. Я Ай, зараз ноч. таксама, магчыма, згару. О, як усё будзе. Як жа ўсё будзе дрэнна. Я зараз разумею памеры гэтай трагедыі, насамрэч. Ну так, дупа сур'ёзная. Просто вось гэты момант, што па сутнасці толькі пачынаецца дзень, мне ж не атрымалася ад брамы дабегчы да лагера. Нам, походу, падаецца, прыйдзецца лагер пераносіць назад да брамы, просто каб адбудавацца і нешта замацавацца зноў. А як не згарэць, мне патрэбны рэчы. Але рэчы адсутнічаюць. Сэнсе не згарэць. Вы за каго нас прымаеце? Ну, наколькі я разумею, мне патрэбна які-небудзь капялюшык, там ёсць каменьчык, які ахалоджвае. Мне патрэбна парасон, можа быць, які таксама, я не ведаю, дапамагае трэба вам? зрабіць. Так, а вось каб гэта... Альбо хаця бы сабраць свайго цела дзесьці, але я не памятаю, дзе цела, і не памятаю, як гэта рабіць. Бляха, яшчэ селітра. А ці ёсць у нас яшчэ Это селітра? супер дрэнная ідэя была зараз. Правильно? А што ты там робіш? Это супер дрэнная ідэя. Я ў цемры просто... А, ўсё. Не, мяне цемра і заб'е тут. Так. А, ну так, гэта дакладна такая сабе ідэя. Я просто, ну, мало ли. Не Селітра, я знайшоў. Карацей, прынамсі, ад перагрэву тут у нас будзе паратунак. То бок я зараз зараблю наступным чынам. Усё просто. Карацей, ты робіш усё, ты снабжаеш нас, а мы спрабуем не паміраць нават пры гэтым. У цябе, мы твае тамагочы, карацей, вось так будзе. Окей. Карацей, я пастаўлю вогнішча бліжэй. Вы бачыце сюды. памеры гэтай трагедыі, бачыце колькі целаў, і гэта толькі на нашай старой базе, то бок, ну, гэта... Ахалоджваемся. Карацей, я зрабіў вогнішча, якое ахалоджваецца. Цяпер трэба пажэрці. Так, вогнішча, якое ахалоджваецца. Добра, гэта лагічна. Эндатэрмічнае полымя. Так, вось яно цяпер ёсць. Так, то бок я магу існаваць хаця б вось каля яго. Добра? Так, цяпер ад перагрэву ось ратавацца тутака. Просто закідваеш сюды усялякае, і табе робіцца лягчэй. Ён слабне, цудоўна. Вочная кость. А во што яна мне? Так. Гэта скрынка, якая бегае за табою. Не, яна, тыпу, просто кость. Якая просто вочная і просто кость. Яно ляжыць у цябе ў кішэні. Ой, там загарэцца. Всё, капцы, шаноўнае спадарства.
Зараз Всё гарыць. все, що засталося, яно таксама згарыць. Збірай Мінус. просто ўсё, што. Ага, Гарыць. дупа гарыць. Ай-яй-яй. Як жа яно імгненна спалілася ўсё, а? Так, ну тому що лето, зараз яшчэ і кусты пагараць. А яшчэ і Ралів загінув. Все. Якая жесть. А вы Dark Souls і Hollow Knight, і вось дзе хардкор. Ну тут насамрэч праблема ў гэтым самым. У тым, каб цяміць, што робіш. Так, а вось каб зразумець, ты павінен памерці, не вось поле цэлае скелетаў пакінуць. Калі, ну, гуляеш без вікі, вядома, таму што вікі... Вядома, так. Вікі адчыніў, табе раскажуць, абсалютна просто выконваеш, што табе кажуць, і я такое не люблю. Тык. А які у нас узровень складанасці, нагадай? Звычайны, по-моему. Ну, типу, я не паставіў бы нам высокі. Ну, просто я памятаю, што Не, крыху ніжэй. пачыналі. Крыху ніжэй, таму што стандартны ён, по-моему, з брамай абмежавана колькасць адраджэнняў, альбо я, по-моему, зрабіў тыпа стандартны і ўключыў толькі тое, што мы каля брамы можам колькі заўгодна адраджацца. Для пачатку, вось як мы з ніндзяй калісьці вырашылі, мы найпрасцейшы ўзялі, то бок літаральная экскурсія. І ўсё одно на ёй паміралі да халеры. Так, у мяне зноў тупыя пытанні, тому што я ўжо не памятаю, як мне рабіць хоць штосьці. Вось злева інвентар. У цябе леваруч, это не інвентар, гэта меню, каб штосьці рабіць. Ага. І там трэба шукаць, каб штосьці рабіць. Трэба галінка, карацей, трэба, каб хоч перажыць ноч. Птушка літаральна... Птушка просто загарэлася, я гляджу на яе, яна Ну, загарэлася. так, і тут гэтак працуе лета. Гэта тут аж А лета як знайсці літаральна. якую-небудзь галінку, калі ўсё згарэла нахрен? А яна можа просто на зямлі ляжаць. Ага, окей. Я баюся, блин, ад гэтага даходзіць, ад полымя. Жабкі, ідзіце ў дупу. О, знайшоў сабе галінку. Ту-ту-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ту-ту-ду-ту. Так, восьмиглый саженец. Нарэшце у мяне ёсць сякера. О, я Там пачинаю типа перегреваться, руки. я пачинаю перегреваться. Не. Бяжы, Так. Кабзда. Я нават Що ти следовать знов не навокал. помер? Не помер. Просто что той факт, что я не могу адысці хоть на колькі-небудзь значную дыстанцыю ад вогнішча. Вось у чым праблема. Ну, слухай, улетку літаральна тая ж самая сітуацыя зараз. Ну так, это правда. Вось шчыра, я дуже далёка ў гэткую спёку адысці ад хаты не магу. Ну, Ой, я таксама Кондиционер перагрэюся. патрэбна. Рэалізм, я Що, таксама сёння на двор не А. выходжу. Праўда. Вельмі падобна. Вельмі рэалістычная гульня. Асабліва вось гэтая птушка, якая просто сядзела і такая Дык. просто загарэлася. Пачакай, а ў Варшаве гэткага не адбываецца? Блин, ну я, можа быць, рэдка на вуліцу просто выходжу і не назіраю, як тут просто птушкі раптоўна ты загараюцца. трошкі зазірай, які там людзі жывуць, таму што гэта літаральна тое, што на вуліцы. Тут слабне полымя, і я літаральна не ведаю нават хоць бы цела свае глядзець. Кандыцыянер дабег. Кайф. Тут лёвачка ёсць. Зламаныя рэчы. Та ўсё. Так, Ляжы тут. трэба ахалодзіцца. Вашчына, аскепа косці. О, мой капялюшак. Пага. О, гэта я памятаю, гэта мае рэчы. Нават лядоў Тое, што не не ёсць. згарэла. Праблема ў тым, што яшчэ гатаваць есці ж трэба, каля На трымні тут вогнішча не нахалі- зрабіць, так? Так, то і Я перакрываюся, не, моё здароўе. Бяжым, таму што цемра нас заб'е дакладна. А то бок я не магу нават збегаць да гэтага самага, да таго вогнішча, таму што каля таго вогнішча мне будзе занадта ўначы горача, альбо ўначы нармальна каля таго вогнішча.
каля таго ўначы нармалёва. А, ну Ну, то то бок бок лепшым днём. там рыбсы плаваюць. Хацелася бы рыбсы, хацелася бы что-нибудь пожрать, то у меня персонаж... Ну ладно, у меня 61, але хутка будзе праблема. Я тут пакрысе насенне жару. Кішэны таксама- кандыцыянер, там тут можна зрабіць. Панамка таксама было бы файна, просто што ўсё гэта знаходзіцца за межамі маёй памяці і едаў. Так. Дзе І у капелюш? нас рэсурсаў няма, таму што гэта самае. Сцятая трава, вось яна. Мне патрэбна трава па сутнасці проста. Толькі тут усё згарэла нахрен. Тут усе лясы, Ну. палова лясоў перагарэла. Травы ў нас літаральна няма, таму што трава гэта першае, што гарыць. Яна дужа лёгка гарыць і імгненна згарае. Угу. Таму Там у нас усе саламяны такія капелюшык. камяні. А слухай, а ты чаму без капелюша зараз? А ён у мяне скончыўся. Ён у мяне быў, але яго ж трываласць. Ён у пэўны момант скончваецца. То бок не ўсё так проста. Усё як у жыцці. Ну, Ты звычайна. на рынок схадзіў, набыў сабе нагавіцы, і яны парваліся праз 3 дні. А, ну правильно. Ну, і потым лета, вось гэта 7-дзённае лета, 7-дзённая зіма, вось гэта ўсё знаёма вельмі. Так. Я пусты ўнутры, кажа персонаж. Жыццёва. Так, я тут трошки Лапу каштанчика я пачала съел. цягнем. Ух. Наше вогнішча. Не дам. Оп. Ну, блин. Випадково. Селітра. Давай, верніся. А навошта селітра? А вось гэтае вогнішча я зрабіў з дапамогай селітры. А, то... О, добра. Яго падтрымліваць і ёй жа патрэбна, правильно? Не, А просто звычайным... падтрымліваць. Угу. Так, просто бярвенні звычайныя. Добра. Так, далей, абсолютно базовымі рэчамі навучаюся. Мне патрэбны крэмень і галінкі. Галінкі ні тое, ні другое я так і не знайшоў. Іду шукаць. У мяне есть трошки кремніум 39. Трошки? Вось тут О, я знайшоў, я знайшоў тут. 19. Абсолютно ну, у дзікай мясцовасці валяўся, абсолютно сярод неабжытай тэрыторыі. Так, кладзём. Оп. Божухна, я все забываюся пра гэтыя адтуліны ў зямлі. А ты казаў, што яны потым знікаюць, так? Так, яны з часам знікнуць, але гэты час яшчэ не прыйшоў. Што за лухта? Дзе хоць якая галінка? Без шансаў улетку знайсці галінку, так? Альбо гэта ўсё ж такі Не, рэалістычна? я знайшоў трошки. Ось сакерка ёсць. Дзікі крэмень. Так, абсолютно дзікая мясцовасць. Вітаю, містер 8-bit Potato. Вітанчкі. А, горача. Эй, ну хоць якая? Звычайны згарэлы лес. Звычайнае згарэлае поле. А, горача. Нясвежая лямпачка. Што? А чаму ў мяне так шмат крамення? На манастрыну можа можна з'есці. просто так з'есці, але альбо яе там, по-моему, патрэбна лепей прыгатаваць. Можна нейкае хутка Так. прыгатаваць без нейкага напругі? Ну, на вогнішчы засмажыць. Гэта найбольш Hollywood проста. animal. Так. А для гэтага патрэбна тое... А, вось там, тое вогнішча. Так, той вогнішчы, так. Так, мне трэба пагаліцца. Ох, так лягчэй. Улетку трэба зразаць бараду, таму што горача. Калі хто не ведаў, вось вам жыццёвыя мудрасці. Так, подкинуть паліва. Оп, трошки гарэй доўжэй будзе. Так, яшчэ у нас. Слухай, я нават не ведаю, што тут яшчэ можна рабіць. Мы можам толькі выжываць, спадзявацца, што хутка прыйдзе восень, таму што восень гэта найбольш лагодная, найбольш прыемны час. Ну, ты казаў, што ты так пра кожны сезон кажаш, нешта не атрымліваецца. О, сякера. Вы паглядзіце, я сякеру знайшоў. Я хацеў зрабіць сякеру, я знайшоў сякеру, ўсё. Місія... І ядвап свой тут раскітываеш? Паўцінне. Ну так, яно ж мне не трэба, я яго генерую ў прамысловых колькасцях. Так, ну что, у нас есть сякерка. Это значит, что я хотя бы могу дрэвы здабываць, так?
Ой, ой, засохла. Ага, Так, до не настільки речі. древно. Ну що за музичка почалася? Горача. Птушка скрала насіння, яку я намагався зжерти. Горача, горача. Я павук, я мохнатый, мне горача. Буде лямпочка там лежить просто, тому що так. Ну слухайте, гэта літаральна досвед, як у мяне ў жыцці. Я Ну, да. лета ненавіджу, і вось яно зараз здараецца ў нас. Землятрус? О, гэта значыць зноўку ідзе гэты сам. А, боже, ну толькі не, толькі не. Тушка зноў загарэлася. Ён зараз можа разбурыць нам вогнішча. Ласка, не. А вось, я набраў ідэальнае месца. Упс. Мінус вогнішча. Ну, там засталося некаторая колькасць адбудуецца. Мне трэба яшчэ адзін каменьчык. А вось тое, што горача, гэта магчыма зараз і памрэм. Ты... Каменьчыкі ёсць. Давай, Спакойна, стаў дзе-небудзь. спакойна. Не панікуем. Бегай і попел раскидывае сябе. Адзін гэты. Так. І... Намёт. А, божухна, яшчэ правады. Асцярожна. Я ж забыўся пра правады. Бяжым сюды. Давай, бяжым. Неблага. Трымаемся. Ледзь не памёрлі. Зараз дзед Максим далучыцца, дарэчы. Ой, яму спадабаецца, як у нас ўсё выглядае. Магчыма. Адзінае, што мы можам зараз зрабіць, гэта чакаць восені. Ёсць літаральна больш нічога. Я ўпэўнены, дзед Максим прыйдзе і ўсё нам вырашыць. Нам будзе значна прасцей. Не. Ведаеш, што будзе зараз? Я памру, потому што ежа скончыцца. Тэлефон падзарадзіўся, выдатна. У нас лядоўня абсолютно пустая, ну гэта нічога дзіўнага, яна ў нас пустая амаль заўсёды. У прынцыпе, ўсё вельмі натуральна ў жыцці. Ну так, я пабудаваў 2 хладзільнікі. Каб што? Каб там нічога не было, так? так? Стаялі. Ну, так і будуць. Ведаеш, што я зараз узгадаў? Я ўзгадаў, што трэба зайсці да цябе на стрым і забраць стрык. Давай. Самае яно. Давай пасадзім. Мы не можам адысці, таму што у нас ні халеры няма. Там горача. Мы не можам нават рыбсаў лавіць. Ніндзя прыйшла дапамагаць зноўку. Няхай далучаецца і вырашае нашу праблему, таму што мне падаецца, гэта нават прафесіяналаў зламае. Жабак паляваць? Жабкі згарэлі, мне падаецца, усе. Не, нават калі іх паляваць, яны зараз мацнейшыя за нас. Ну, просто, каб вы разумелі, у мяне 5 здароўя. То бок, У мяне 31 і памяншаецца. Я дужа галодны, божухна, як я хачу есці. Можа мне забіць раліфа? Шаноўнае спадарства. Во мне мало калорий, я не смачный, иди нахрен. Я думаю, трэба ведаеш, мяне забіваць, табе не вельмі доўга прыйдзецца мяне забіваць, таму што вось ласка. Дзе мяса? А чаму ты адразу шкілет ператварыўся? А дзе мяса? Я ж кажу, я галодны быў, настолькі я галодны быў. Капец. 0 калорый. Цяпер гэта тваё індыйскае імя. Раліф 0 калорый. Жосць. Просто шкілет. Як у рэальным жыцці, ўсё нормально. Опа. Жосць. Я чую далучэнне. Вітаю. Вітаначкі. Так, гэта была дрэнная ідэя буджацца прямо цемры. Добра, я мне тут заб'юць зараз пацінка. Тоже гуляць. Так, мы ўжо. Ну так. Зараз цябе трошкі гласней зрабіць. Але гэта не добрыя навіны, гэта хутчэй дрэнныя навіны, той, што мы ўжо гуляем. Ты ацэніш, наколькі у нас все дрэнна. Мне падаецца, мы апошні раз скончылі на тым, што нас забівалі ледзь не кожную хвіліну. О, зараз будзе горш. Трэба змяніць прыладу, у цябе не той мікрафон. Так, нешта не тое па гуку.
Я табе закінуў яшчэ інвайцік на Stream Together. Божухна, все выгарыла. Ні халеры няма. Ежы нуль. Карацей, сённяшні стрым гэта будзе выжыванне вось літаральна ў гэтае лета. І папярэдняе таксама, в прынцыпе. Мы Кароткі будзем змест. проста спадзявацца, што неяк дацягнем да восені і ўсё. А яно не становіцца з кожным, ну, умоўна, годам горш. Цыклічна просто паўтараецца сезоны, так? Ніякай У новай лухты. нейкім сэнсе робіцца, таму што з часам прыходзяць боссы. То бок можна сказаць, што з часам яно робіцца горш. Цудоўна. Якраз таки тое, чаго не хапала. У мяне на маім шкілеце заставалася сякера. Ты не ведаеш, куды яна падзелася? А я яе скраў. А яна табе трэба была? Ну, я хаця бы штосьці меў. Я адчуваў сваю адказнасць і тое, што я мог штосьці на штосьці ўплываць, ведаеш? Зараз можаш прыйсці да майго трупа, але не, хутчэй за ўсё ты Я там памру, ну, прыйдзеш да яго. я раней памру, чым дайду да яго. Вось не прыйдзе мядзведь, я не жадаю ведаць, што гэта. Да, у нас вось... прыйдзе мядзведь, узімку прыйдзе алень. Шмат хто прыйдзе насамрэч. Шо вы тут, як вы тут? Няблага тут, няблага. Вітаю. Насамрэч, самы камфортны... Мне больш шансаў. Я кажу, самы камфортны геймплей гэта быць духам у гэтай гульні, насамрэч. Пачакай, а калі мы наўпрост ось у выглядзе прывідаў проста дачакаемся восені? А ці можна так? Час ідзе. Калі мы прывіды, час ідзе. Мы проста можам палётаць па наўколе, падаследаваць мапу. А мапа ж не адчыняецца, калі ты прывідам лётаеш. Яна не адчыняецца, але мы прынамсі вачыма пабачым. Мы вось на экране ў сябе пабачым. Усе такая. Так, добра чутно, не? Ой, зараз добра, так. Я зараз трохі нават цішэй зраблю, настолькі файна. Слухайце, гэта геніальна. Я перамог. Віншую з перамогай. Першае за сёння. Так, вы мяне Магчыма, запрасілі куды? Так, не трэба. Сёння даже дзень справаздачаў, таму не трэба. Добра, няхай усё дрэннае сёння будзе адбывацца толькі ў Dawn Star, добра? Хай яно акумулюе ў сябе. Да, слухай, карацей, табе, ну, запусціць стрым і дадацца яшчэ у Stream Together. Я табе спасылачку кінуў у Дыскордзе, але калі жадаеш, я магу табе інвайт яшчэ закінуць. У нас агульны чатик будзе, не? Вось гэта якраз-такі спасылачка, якую я табе даслаў, павінна быць... вось я цябе бачу, і ты павінен ужо быць. Павінна быць усё... Вось так, у нас агульны чат ужо ўключаны, так што ўсё ў парадку, ты проста... Ужо мусіць все працаваць. Выдатна, ўсё. Тады я запускаюся таксама. Слухайце, не іранічна, я зараз раю нам усім, ну, фактычна памерці, потым сабрацца купай і па мапе лётаць прывідамі. Усім памерці. Так, лагічна. Лепшае выйсце. Ведаеш, мы калісьці ў гэтым з Машніцкім прадаецца там у чаціку нейкім размаўлялі пра то, які контент рабіць, і я ім падкінуў ідэю пра тое, каб на пахаваннях стрымера, гэта было, дарэчы, у Багемкі на стрыме. Что? Пахаванне стрымера? Так. Чапляў бы камеру на рыдлёўку. О, слухайце, неплохо. Такі контент ASMR, разумееш? Я б насамрэч, ну, калі б я б абіраў, я б зрабіў якое GoPro сабе на галаву, каб капаць. Але на рыдлёўку таксама добры варыянт. Падабаецца. І гэта прафесійная стрымерская, ён не зможа і проста жыве ў гэты момант і вітаю ўсіх, добрый вечар. Ну, віталачкі. Крацей, вы ўжо гуляеце. Як не знайсці, нагадаеце? Просто будзе твічам адным да аднаго на пахаванне хадзіць. Ну, лагічна. Таксама лагічна. Вітанкі Машнінскі. Вітаем, Ігор, вітанчкі.
Я зараз я знайшов нейкую статую, і я її цягнуў у лагер. Чаму? Да таму. Правяраем ідэю смерці. Типу, усе памрэм і паглядзім, што будзе. Я долучаюся, я пакуль жывы. Вітанашкі ўсім, Лёха, Вэрло, вітанашкі. Я, дарэчы, не бачу іншых гледачоў, што Так. Давай-ка я яшчэ раз зазірну. Я, можа быць, перезапушу. Так, давай я спыню агульны чат і зноў яго пачну. Вось так. Я яго перезапусціў. О, О, пачалося. share chart started. Ну, можа быць, зараз яно нармальна. Ой, Ось, цябе усё. двойчы чутна. Мяне выбачаюся, зараз я залезу і там замічуся. Ён О, проста дык я аўтаматам. памерлы. Все нормально, ну, гэта Я будзе сёння думаў, твой асноўны стан. На що ти сподівався? Шалець. Так, дзе вас шукаць? А я адзін пакуль што ў свеце. Тут нейкая Ну, хісткая таму груда што ты- хламу. Я дачакаюся ранку. Божух, наколькі тут нябожчыкаў. Вы паглядзіце. Наўпрост на экране 8 шкілетаў. І жосць. Калі ласка, не памірайце некаторы час. Я хачу дачакацца ранку і прачнуцца. Я не буду ажываць. Вось мне Каб такі я план. яшчэ ўзгадаў, як гэта ўсё рабіць, слухайце. О, нормально. Месяца 2, не? Пачакайце, есть пачакайце. Усе зараз мёртвыя? Я мёртвы. Я мёртвы. Але я чамусьці О. самотны на мапе, я сябе толькі бачу і больш нікога. А гэта так яно і Пачакайце, працуе. калі мы ўсе мёртвыя, значыцца, сусвет не перазапускаецца, калі мы ўсе мёртвыя. Так. Зараз давайте аднаго знойдзем. О, Добра. я бачу, з'явіўся Я індыкатор набліжаюся. Я дзеда Максіма амаль знайшоў. Оп, дзед Максим тут. Знайшліся. Вітаночки. А дзе вы? А мы Ну, там, дзесьці дзе блізка наш могілкі. лагер, стары, ну як бы стары новы лагер, там дзе яго разбурыў спачатку леў гэты, а потым разбурыў яго яшчэ раз. Ну, типу. Стары Каля лагер, новая каля могілка, лядоўні. Добра, добра. Цементарна. Зараз сонца з'явіцца, я пайду вас шукаць, таму што я ўжо прыйшоў да брамы насамрэч. А як ты гэта зрабіў? А можна тыркнуць Хорошо. карацей на прадметы і можна апантаныя яны становяцца. Просто я не ведаю, што гэта дае, а яны свяціцца просто пачынаюць. Стрыміл полтергейст. Можна просто, каб хтосьці ўзяў гэты прадмет у рукі і панёс цябе. Так, Каб карацей, карацей, не пытанне хадзіць. для цябе. Панове стрымеры, распавядзіце крыху сутнасць гульні для тых, хто не шарыць. Сутнасць гульні выжываць на хутары. Вось ты бачыў гэтага самага Рудзі. Рудзі, які ён выжывае на хутары. Вось тут прыблізна тое ж самае. Пясочніцу зрабіў надоечы. Мы тут костак накідалі. Карацей, ну, гэта літаральна проста выжыванне. У яе, наколькі я ведаю, няма тое, каб сюжэту, але само выжыванне настолькі складанае, што, ў прынцыпе, ну, табе будзе чым заняцца проста тым, каб падтрымліваць сваё існаванне. І з-за таго, што механік шмат яны змяняюцца, то просто даведацца, што рабіць без гайдаў даволі складана. І я, дзед Максім, мы насамрэч услепую гуляем. У нас ёсць адзіная крыніца ведаў, гэта магіччык, які нам крыху расказвае, але большасць не расказвае ні халеры. Просто збягае кудысьці і все. Ну, так. Так што, у прынцыпе, мы вось такое, мы як бы яшчэ не блага шло дагэтуль, але калі гэта мы ўвосень, атрымліваецца, пачынаецца гульня, так? Вось, ну, тыпу, ўвосень мы пачалі, плюс-мінус там нешта мы займаліся, ўсё было, ну, складана, але жыць можна, але потым пачалося нейкая, потым зіма пачалася, мы ледзь зіму перажылі, потым вясна, якую мы таксама, ну, плюс-мінус ледзь перажылі, пачалося лета і ўвогуле кабзда. І вось зараз гэтае лета, вось мы тут. Алиф. Ну, нам вось зараз трэба ў выглядзе прывідаў дачакацца восені, таму што восень гэта найбольш лагодны файны час, калі можна проста хадзіць, цябе нічога не забівае, ты проста збіраеш ежу, яна проста на зямлі валяецца. У мяне ёсць пытанне да Раліфа. Вось гэты гарод, ну тыпу, гэта мусіў быць гарод, але па факце гэта нейкай молат, сякера альбо чэлес. Што гэта? Гэта па Фрэйду малюначак. Гэта бы было, ну, ты думаеш? Я адкажу так, адзін з гэтых варыянтаў правільны. Просто кожны вырашае сам для сябе. Так. Гэта пытанку, шановны гледачы, што гэта? Ну-ка, чаціку.
Не, ну, каб Гэта яшчэ расліны былі, то спецыяльная гэта быў бы чэлендж. гэта спецыяльны Гэта кшталт было. росту. Ён узмацняе ўсю гародніну, ўсё становіцца мацней і расце І лепей. морква даўжэй, я І, ведаю, ну так. і гэта таксама. Так. Вядома, гэта молат, ну ё-маё. Зрабіў прыладу нарэшце. А ты дзе Так, зараз? вось я вось ужо побач, я ў ляску, дзесьці Ён там непадалёк. дзе заўсёды бадзяецца па гэтых лясах. Мгм. Так, А глядзім на можна мапу. птушак паганяць. Дык які план у нас, дарэчы, будзе? Мы ж не Чакаць адное. восені, чакаць восені. Ну, мы Таму што паспрабавалі калі- трохі павыжываць ну вось дарэчы, падаецца, дні становяцца, ночы становяцца даўжэй, так што хаця б так, увечары так. штосьці можна рабіць, таму што ў пэўны момант вечар быў імгненны, тыпу сонца заходзіць і проста адразу ноч. Ну таму што гэта лета, гэта вось улетку змрок перадночны, ён дужа кароткі. Амаль што адразу пачынаецца цемра. І вось тут яно гэтак і працуе. Па працягласці вечару можна адсочваць, наколькі мы блізка да восені. О, Нарэшце, шаноўнае павітря. гаспадарства, вітанкі, я вас Вітанкі, знайшоў. вітанкі. Нарэшце Яна ж- дайшоў пешшу. Карацей, моя прапанова. Калі мы зараз адрадзімся, мы проста адразу памрэм, таму давайте проста купай прывідаў швэндацца па мапе яе разведваць. А менавіта купай трэба, альбо проста ў розныя куты паляцім? Не, просто купай, каб не было сумна нават, каб можна было каментаваць, што хто бачыць на экране. А што там хрумкае, дарэчы? А гэта сабакі набліжаюцца. У тым А, сэнсе, ну, што калі... А чаму калі яны мы не згарэлі, а? А Вось, яны вось. таксама гараюць. Не, яны гараюць. Яны добра гараюць, проста што яны прыходзяць да нас ноччу звычайна. Во-во-во, Гэтыя бачыце, канфлікты, калі б мы адрадзіліся, а вось гэтыя жэўжыкі нас бы загрызлі яшчэ хутчэй, чым мы памерлі б з голаду. А давай Чаму пакуль раней? вось такі ты нам лікбез нейкі зробіш, як супраць іх змагацца? Бо ў нас былі ж мячы нейкія, рапіры і ўсё гэта гаўно не І працавала. гэта так, усё лухта. Насамрэч, галоўная тактыка, якую я ўсвядоміў, якую мы практыкавалі з ніндзя ўвесь час, гэта жыць побач з зубрамі. То бок, Зубры калі- альбо свінні, не? Не, ну свінні могуць, але свіняў трэба, яны на цябе могуць кінуцца таксама. Гэта такі Да, да, да. сумнёўны варыянт. Пляж адбываецца. О, О, вы глядзіце, бойка, О, павукі пайшло. супраць ваўкоў. Discovery, BBC. Я І нават вось, пытацца не калі буду. побач з зубрамі бегаць, то зубры на іх трыгерацца і забіваюць, амаль што імгненна. Падымаюць Ну, ногі, браці. дарэчі, вось калі у мяне глядзець, то павучкі ўласцівасць, выйграваюць. памятаеш? Я магу перакідвацца ў лася. Так. Яно працуе неяк супраць іх ці не? Лось, здаецца, моцны, ён добра б'е. У цябе, наколькі я памятаю, 3 формулы. Качка, якая лось дужа і хутка бобр. перасоўваецца. Лось, ён моцны менавіта ў бойцы і ці мядзведь. Лось. Я вам скажу, што ў прынцыпе ваўкі прайгралі павукам, а лета перамагло павукоў. Ну вось прыкладна такі расклад у нас. Усё згарэла, карацей. Перамагло надвор'яка. Карацей, дзеда, у тваіх жывёл у кожнага свае розныя ўласцівасці, кожны моцны пэўным чынам. То бок, табе трэба пачытаць ці паспрабаваць проста. Я толькі памятаю. А, божух, ну, які ён гігант. Чаму А що такі такі гіганцкі? вялікі? А я, Вайна шчыра на кажучы, яйцы. такога і не бачыў. Гэта нейкая Б'ецца ідолацыя. з кажанамі. Ля, яны яго абкружылі, здзекуюцца. Там яшчэ краты поўзаюць. Ну, слухайце, гэткага скатыняку я бачыў упершыню, ён нейкі непрыемны. О, ля, загрыз. А Ну, можна пераехаць улетку, пераехаць пад зямлю? Гэта мае сэнс, альбо гэта занадта? Тэарэтычна можна. А ці яна спрацуе, тэарэтычна. Не, у тым сэнсе, што там дакладна няма спёкі, але там іншая праблема, напрыклад, там цемра яна заўжды. І заўжды трэба паліць святло. Ну што, І драпежнікі таксама. якія пчолкі прыгожыя, вы паглядзіце. Ну ўсё ноч, А- стаім на месцы проста. Калі разбурыць вось гэты вулей, вось гэтую броль, борць. Дарэчы, не дужа знаёмае слова, трэба запамятаць. З яе вылезе хто? Правільна, босс.
калі нам будзе дужа сумна, можна будзе прыйсці сюды і ў нас будзе босс. Пчолка, а пчол нейкі вылезе. Я Не, там будзе пчаліная каралева. Матка Якая- вылезе проста і што ж? Аторве нам дупы. Дык не семантычна, яна ж бесшкодная заўсёды ж. Не ў гэтым выпадку, на жаль. Тут так, я нагадаю, я назіраў, як птушка сядзела проста ў полі і загарэлася ад сонца. Я думаю, што тут усё што заўгодна цябе сажрэ. Ну Ну так. так, гульня вельмі прыязная. Ну гэта таму што лета спякотнае. Грэта Тунберг зрабіла бы толькі, каб персанажы гарэлі больш ніхто. А што мы стаім? Куды можа паляцім, паедзем? А там Я справа жагу знізу яшчэ чабурек. нейкі пытальні чакалі, просто ні халеры не бачна і так. Так што давайте раніцы чакаемся хаця б. Чакаецца. Пытальнічак гэта хутчэй за ўсё будзе рытуальны камень, на якім можна адраджацца абмежавальную колькасць Там, разоў. калі наводзіць на яго, напісана закаркаваная карставая лейка. Я не ведаю, што гэта павінна значыць. Гэта хутчэй за ўсё праход у падзямеллі. Ну так. Так, яно. Так, гэты каменьчык можна разбурыць, пад ім будзе адтуліна, можна будзе спускацца ў падзямелле. Мілы мульцяшны стыль, адарваць дуп можа што заўгодна. Менавіта, гэта вось маё улюбёнае. Я зараз гуляюсь у Рейнволд, там таксама ўсё прыгожанька, міленька, мы гуляем за каточка. І вайбы гэткія ж дужа падабаецца. Просто Я без ты ўчора бачыў, гуля. лятаў на карку гэтага нейкага дракона цмока. Было Ага, такое? было. Лідыйскі камень. Ты што такое? Вось тут можна адраджацца. Ага. Лідыйскі. Але я не буду. Лідыйскоў. Я не давайте ведаю. не будзем адраджацца. Кажаш, А чаму мальчик, ўсё не гарыць? Хлопцы, На, пачакайце. Прачнуліся пчолы. Так, і Бок магчыма ўжо восень пачалася. Мне яны падаецца... тут на лета засынаюць. Я не бачу, як усё гарыць. Ну, типу... Яно аднаразовае. Окей. І Дякую. я ж казаў, там абмежаваная колькасць. Ну, Мне абмежаваная кажется, не что адзін поважаю. раз нейк. Дзеда, табе спякотна? Мне нормально. Мне падаецца ўсё ок. Гэта ты, бабухна, я вас зблытаў. Можна зноў. Давайте тыркайце, давайте ажывайце. Все, тыркаюся. Бам, яшчэ мармур. Ну вы паглядзіце, яно яшчэ ресурсы генеруе. Можа тут паселімся? Сапраўды, слухай. Ежа ёсць, божухна, мы тут зажывём зараз. Ежа. Вы мне скажыце, ці ёсць жоўты фільтр наўкол вас? Ёсць. Так, ну типу ўсё жоўценька. Значыць, лета яшчэ не скончылася, значыць, вам Я будзе вось зараз капец. пачынаю гарэць. І я вас пачакаю тут. Непадалёку. Ну все, пачалося так. Шкварчэць пайшло. Упс. Эй, хоць ягад паесці. Смачна есці ў апошні раз. Все, з'еў. Так, давай хотя бы близко Твоя один каля апошняя одного вечеря. помрем, потому что мы это... Всё, набегаліся, стаміліся абодва. Так, А у меня ты, ещё такая, пум, сгорел. Борода, Вітанкі! я дойду, каб ресурсы не перамяшаліся. Ён аднаразовы, але насамрэч не аднаразовы гэты камень. Аднаўляецца. Просто ён аднаўляецца просто падобны час. Магчыма, ты ў наладах паставіў, што ён Я, по-моему, ставіў, каб яны... Легчэй было. Так. Ну то выдатна. Карацей, чакаем дзеда. І А ідзем я не далей здамся даследаваць. так просто, глядзіце. Дыхай, цяжка дыхай Ну. па-беларуску. Трывалы дзед. По-беларуску. Але не здаюся, глядзі, цярплю. Цярпі. Ну, зараз прызвычаюся. Я пакуль што буду есці чабурэкі. А чаму дзед Максим так доўга трымаецца? Што за... А я Ну так сапраўдны у беларус, кожнага мне маці беларус. свае ўласцівасці. Тут же Не, персонажы дуже розныя. Неяк прызвычаюся, так ужо. Ну, я ж кажу, Спачатку так. было спякотна, а потым прызвычаюся, все нормально. А потым ужо нармалёва. Бо ён лось. Ну так, дарэчы. Оля, а што гэта такое? Галінастае дрэва. Ну, крыху тут. Не, гэта просто рубаць дрэва трэба. такое.
Слухай, у меня нават уже ўсё, дыхаць перастаў. Глядзі, я нармальны. Ха-ха! Можа, Але таму зараз што прыйдзе вечар ночы, будзе набліжаецца. Так. Слухай, дарэчы, наконт начы, давайте праверым одну рэч. А мы- пачакайце, з камянём прыкалдэс. Што такое? Ён для нас кожнага аднаразовы. Я не магу яго адрадзіцца зноў. Вось як яна працуе. То бок, ну, ты, па сутнасці так, я ўжо не магу тут зноў здаецца, мне патрэбна іншы камень шукаць. Камень. Ясна. А, Вось дык што вось, ты як я казаў, зараз будзе ноч, а мы прывіды, мы трошкі ззяем, і трэба паглядзець, ці ўратуе нашае святло дзеда ад смерці. Ну да, нармалёва. Падабаецца ідэя. Эксперыменты пачынаюцца, мне гэтка Ай-яй-яй, падабаецца. Калі Я складаныя механікі і усялякія эксперыменты, гэта самае тое. Оля, а што тут за гнездо чыёсці? Гэта гнездо боса, гэта гуся-алень. Ну так, бачу, Але ўжо ён- лапкі. Не, гэта вочки нейкія. Асцярожней, Што гэта? карацей табе капец. А, ўсё, Гэта- без варыянтаў, да? Мне падабаюцца Дастаткова далёка ўбяжыш, то ўратуйся. Ну, Мне ўсё. падабаюцца гэтыя ўсе рэкамендацыі абсалютна. Ты любое пытанне пра гэтую гульню здаеш і атрымліваеш два адказы. О, гэта што гэта? Гэта гнездо боса. Табе кабзда. А гэта што? А, ну вось гэта бягі, а я на цябе заб'е. Такі, а магу я стаять хаця бы на месцы? Не, ты зараз згарыш нахрен. Ну, тыпу, любы адказ прыводзіць да смерці просто. Ну, шаноўны гаспадарства, вы што, не былі на палесе ці што? Ну, сур'ёзна. Па ў вёсцы не жылі, правда? Ну, Як это ж малыя. класік. О, зараз будзе ноч. Давай, Раліф, з бакоў абдымаем дзеда і глядзім, ці памрэ ён, ці не. Аім? Падаецца, Якія кабздаем. файна атрымаліся чабуракі. Ну, яму трошки спякотна, але зараз будзе ноч, будзе больш. Вы бачылі, як горадня танула? Не, не бачу. Што там? Та вы што? Вы не ведаеце, Ну, што што ж такое це, Ньюзгродна? Ньюзгродна кропка бай? Ложа квітанкі. Голодныя? Можа. Ну, вот так. Там так закидваецца, бачыш, як... У мяне ў навінах зараз гарыць Вайлдберрис. Ну, гэта добрая Што там у горані, я не бачыў. Крацей у суботу. было. Ну, глядзім, як Хтосьці тупае, гэта босс нейкі ідзе. Хтосьці такого. Дзед Максим просто пракідвайся, ўсё. Гэта леў Нормально, ў прынцыпе. падземны. Куды Карставая далей? лейка. Ну, давайте дачакаемся ранку. Ты распавядзі, што там з горадняй. Танула горадня, а по пояс было вады наліло. Крацей там два месца. У нас былі такія, ну, маюцца ў горадні кафешкі, якія знаходзяцца у партэры, ведаеце, такой вось нібы паверх, нібы падвальны, альбо просто так, так. нізкі і гэтак далей. Дык вось, карацей, хлопцы і дзяўчыны здымалі, якія працавалі ў гэтых кафетэрыях вось уначы, без першае на другое. Дык там было на палову дзвярэй вады. Настолькі шмат. Так, я ну просто вось праз вокны, праз дзверы, праз усё. Там людзей, як звычайна ў гэтых выпадках было, выходзілі з пад'езду, там і пад'езды залівала. Вось машыны патанула, халерная колькасць, карацей, жудасць. Кадры прыгожыя. Слухай, гэта відавочна для вас штосьці незвычайнае, але вось у маёй роднай вёсачцы усё, што трошашкі ніжэй за ўзровень глебы, яно заўжды там, карацей, з'яўляецца вада проста, нават калі не ідуць дажджы нейкія. Таму у нас у старэннях ніхто ніякіх кавярань не робіць, а калі паводка, то проста па вуліцах плаваюць на човнах. Тут, разумееш, горадня-то стаіць жа ж на гэтым гарадзенскім Ну так, узвышшы. так. Таму Я там... цяпер разумею, што незвыклая сітуацыя. Так, рэчышча Нёманская, яно ж, вось калі браць цэнтр горада, да рэчышча, там прыблізна метраў 40-50 вышынёй. Разумееш, вось такая вось вялікая Всё, розніца. хлопцы, можна рухацца, пайшлі кудысьці. Таму, калі такое адбываецца, гэта дакладна ўжо праблемы гэтага вадаканалу, ці хто там гэтым займаецца. Ну, это жосць. Просто калі гэта адбываецца рэгулярна, вось як у нас, то людзі прынамсі ведаюць, што рабіць. А калі няма досведу, то гэта яшчэ горш.
У нас ёсць такія раёны, дзе сапраўды гэта рэгулярна, таму што там адна рашотка на 200 метраў дарогі якой-небудзь шырокай праспекту. І ўсё. І ўся вада гэтая ў адну рашотку цячэ, і ніякага з Ну, гэтага гэта бяда. сэнсу няма. То бок яшчэ і горад не прыстасаваны да гэтага. Не прыстасаваны, вельмі выдатны горад, цудоўны горад, але ж савецкая ўлада зрабіла ўсё магчымае ад сябе. Дарэчы, тут мелкі нюанс, не улетайце далёка. Просто Які? думку Здарылася. вам закінуць, глядзіце, вось якая такая справа. Хоп. І Не, так, Вось я так. просто мы можам просто лётаць роўна па нормально. ўзбярэжжу, мы роўненька па ўзбярэжжу як бы аблеталі. Гэта Ральф просто... на трэцім стрымы зразумеў, што можна летаць праз ваду. Не, я ведаў. Просто вы гэта літаральна стандартная поўнасцю вы тактыка размаўлялі і экспедыцыі. абляталі кожны, ну, на ваду не адпраўляліся, вы вось так вось па краешку, типу, ну, не. Ой, а што гэта? Індычка. Кавалак Вы крычака. там штосьці знайшлі? Так, у вадзе там. Гэта просто бервяно вадзяное, яно патрэбнае для крафту усялякіх рэчаў, звязаных з вадою. Гэта як мораны дуб, толькі вось... Магічык там табе Па- па- расказваюць, па- нагадваюць, як твоё дзяцінства выглядала. Ён на магічык дабіраўся да школы ці на ваўках, на пасумётах, ці на плыце. Там... Я думаю, там яшчэ па дарозе з смокам змагацца, вось такое. Там абсолютно нормально, мне падаецца. На палесе ўсё такое адбываецца. Оля, кветка кая нейкая водная. А гэта водарасці, яе можна жарць, яна даволі сакавітая, смачная. На валошку падобна. Найлепшая ежа тут, дарэчы. Я, дарэчы, калі гуляюся, я заўжды падазраю, што гэтая гульня велічэзная рэклама Ікеі. Таму што найлепшая, найпрасцейшая ежа тутака гэта фрыкадэлькі, якія супер лёгка робяцца і пры гэтым Усё, насычаюць я просто павінен апетит. пагугліць, хто стваральнікі. Шведы, небось. Don't Starve Together. Так, пачыняем. Clay Entertainment. Где-то моё? Don't Starve Клей, ну, Together. Ікея ж. Ну так. Ну, амаль перастасавана, так. Clay Бля, нейкі Entertainment. чэрап ляжыць. Канадская. Гэта Блін, мармуровая западні халерка. гэта Канада. Ну, можа, па-сяброўску, таму што ў іх там таксама прахалодна. Хінтерлендс таксама з Канады. Бляха, узгадалі Канаду, цяпер хочацца Твін Пікс пачаць пераглядаць. О, цяжкі фільм. У мяне дасюль яшчэ ў вачах стаіць гэтая сцэна, калі там ашалелы бацька гэтую дачку Так гэта ж не толькі фільм, там Практычна. яшчэ 3 сезоны серыялу. Фільм гэта паўнаметражка. Паўнаметражны. Не, я не глядзеў паўнаметражны. Я пра гэты Лінча, падаецца, Лінча ж здымаў Так. серыял. Красавальчык. Жудасны. Я потым хадзіў, бляха, кутоў, баяўся цёмных. Блін, мы так добра ў пятнішку глядзелі хорары, так кайфова. Што наглядзелі? 3,5 гадзіны глядзелі спачатку абсесію, потым з кінемарынка. Я вось, што наконт абсесіі? Кажуць, прям крутая. Абсесія кайфовая. Яна кайфовая ў класічным сэнсе, то бок гэта добрае кіно. О, вы Так, паглядзіце, гэта які прыгажун. Ой, пачакайце, які прыгажун, а? Вы разбойнік. Так, не раздзяляемся, хлопцы, зараз згубімся. Пачакайце, за вытрачкай паназіраць, ну. Вы паглядзіце на прыгажуна. BBC пачалося. Зноўку глядзім за Тут мяса мясцовым. нейкае. Блін, яны з'елі яго. Дык яны забіваюць самі рыбу. ловяць. Яны забіваюць рыбу, утвараецца мяса, яны гэта мяса зжараюць. І потым Мгм. яшчэ на беразе, бачыш, щось збіраюць каменьчыкі. Ну, каб Прыгажосць будаваць такая? сабе плот. Рэсурсы, карацей, крадуць у цябе. Ну, яны Прыгажун таксама пакуль да цябе займаюцца не тым прыйдзе. жа, што і ты. Не ведаю, канкурэнцыя, вораг. Ну, я не скажу, што мы зараз канкурэнцыя каму-небудзь увогуле ў такім стане. Ну, так. бадзягі мы з тобой валацуе. Што там, калі там лета скончваецца? Яшчэ, я так разумею, 23 дні. Зараз ноч будзе, давайце каля выдар патусуемся, паразмаўляем.
Про абсесію Гэтары абсесія дакладна карацей яна добрая ў класічным сэнсе, то бок гэта акром таго, што добры хорар, гэта просто добрае кіно. То бок там добры сцэнар, добрая акторская гра, то бок нагадае так агульны просто сюжэт. прыемны халеры. Можа, мы глядзелі б- я його глядзеў. Хлопец трошкі даўбенчык, моцна неўпэўнены ў сабе, загадвае жаданне, каб дзяўчына ягоная знаёмая яго кахала. І пачынаецца трындзец, таму што ну збылося. Ну то бок гэты бойцеся сваіх жаданняў атрымліваецца. Ну так, класічны сюжэт, але дужа добра зроблены. Аргану, што Якасна па здарылася? ўсім пунктам. Ну яна Показы. пра галоўнага героя, таму што ён сапраўды паскуда. Насамрэч галоўны герой, за якім мы назіраем, гэта антаганіст гісторыі. Таму што дзяўчына ахвяра, істота, якая ўсяляецца ў дзяўчыны таксама, якія дае пытанні, проста выканала жаданне. А Дык, вось па галоўны факце ж герой кожны паскуда. чалавек у такім выпадку казліна. Гэта ж які яго клічуць, чакайце, з дрэўняй Грэцыі, падаецца, гэты жанр, калі выпрабаванне ўлады ідзе для кожнага чалавека. Тут маецца на думцы, мабыць, тое Не, ну самае. можна прынамсі паспець зрабіць нейкія вынікі і зрабіць штосьці добрае. А ён нават на гэта выявіўся нездольны. Ну, можа, так у асабістым маецца на ўвазе, калі ты асоба нейкая, то вот такім чынам была раскрыта. А па факце ж з грэчаскіх міфалогій гэтай выпрабавання ўлады, яно ж тычыцца абсалютна ўсіх, што ніхто не здольны на той, каб кантраляваць усё, каб усе былі задаволены, дык нонсенс. Што Не, ты ну мяне прынамсі пхаеш? можна намагацца не нашкодзіць. А ўсё роўна нашкодзіш. Што б ты не рабіў? Я вось зрабіў чабурэкі зранку. Каму я нашкодзіў? Так гэта выпрабаванне чебурекамі Ты пачынаецца. чабурэкі зрабіў. У каго чебурекі, у таго ўлада, так што асцярожна з гэтым. Цяжка. Вітанушкі, Валера. Блін, натуральна, так файна атрымалася. Яшчэ цеста неяк. Я вось калі раблю цеста несвядома, не прыходзячы да цямы, просто не прачынаючыся, яно атрымліваецца найлепшае. Сёння зранку гэтак жа атрымалася. Я просто прачнуўся і адразу пайшоў зрабіў цеста, і вось чабурэкі ў выніку атрымаліся кайфовыя. Слухайце, а калі мы лётаем над вадой, можа мы нейкі кантынент іншы адчынім, не? Можна. Тут насамрэч ёсць выспы, да якіх дабірацца да халеры цяжка, але іх і знайсці цяжка. То бок мы зараз будзем просто над морам лётаць. Трэба карацей па перыметру гэтага кантынента швэндацца. Шкада, што мапы няма. Ой, О, край мы мапы. ўпёрліся. Ага, вось так вось. Вось так вось. Вось і Адправіліся ўсё. ўсё, і канец. Вось бясшоўнае абяцанне вашае гэта ўся. Яей-ваей. Не, тут гэта не проста нябачная сцяна. Калі мы туды даплывем, мы пабачым, што там сякае вадаспад. То бок тут Ідзіце, просто хадзі сюды, так. Тут плоскі край свет. зямлі. Ну, плоскі свет. Я пра гэта Калі хацеў мы сказаць. паплывем сюды на якім-небудзь чаўне, гэта То будзе ён праблема. абрынецца? Здаецца так. Ну вось, межы. О, Паўсюль гэта межы добрыя ліміты. халеркі. О, якая прыгажосць, а? Смерць. Дзякуй, Валера. Кветачкі. О, гэта што? З чым чабурэк? З курыцай. Гэта не кветачкі, гэта нейкі пердачкі. Глядзі, зараз будзе. А яны споры О. выкідаюць. Бачыш? Яны выкідаюць споры, якія прывабліваюць рыбу, дарэчы. То бок гэта О. кветачкі Вось. карысныя. То бок тэарэтычна, а Клей. можам сабе тыпу пасадзіць іх блізка каля сябе дзе-небудзь? А я вось не ўпэўнены, здаецца, ёсць іхняе насенне, але іх трэба садзіць на каменьчык. То бок трэба, каб быў Трэба было каменьчык. пачынаць з гэтага, з экскурсіі. Па гульні. Каб даведацца механікі, якія маюцца, а потым ужо Ну, выжываць. просто тут біясфера такая прапрацаваная, што каб даведацца, тут трэба хадзіць і хадзіць і хадзіць. А Вось, гэта здаецца, што? на гэткі каменьчык можна пасадзіць. Такі на гняздо. Гэта просто камяні. Аб іх будзе разбівацца човен, калі мы будзем плаваць. Якія прыязныя.
Так. А я так разумею, кантынент адзін, бачыце, мы ўсё бадзяемся, Не, нічога няма. асноўны кантынент адзін, але ёсць яшчэ буйныя выспы. Ёсць выспа маўпаў, на якой жывуць піраты-маўпы. Ёсць хтанічная Мгм. выспа, на якую ўпаў метэарыт, і там, карацей, крышталі і хтонь, і месяцовыя камяні. Выбачаюся, Валер, іх можна забіваць ноччу, тады яны па адным нападаюць. Ты пра каго, пра раслінкі гэтыя? Ці пра нас? Ну. Не, Валер, ты мяне не пажай, каля ласка. Магільшчык, я да яго можна чакаць такога. Яму толькі пра расліны ён кажа. Во, глядзіце, Ён нас яшчэ- сустракае ўзбярэжжа. Чым нас сустракае О. ўзбярэжжа? Нашымі шкілетамі. Хтосьці Гэта я тут хіба падох. што. А ну націснеце. Чакайце, мы тут былі. Мы тут, Гэта не раль. Табе шкілет нешта падказвае, так? Мой, дарэчы. Тут літаральна напісана, што гэта быў ты. Да тут брама не так Зноўку далёка. прыйшлі. Ну, давайте ў гэты бок. Пайшлі сюды. Давай, давай. Зноўку ў мора. Там ужо хутка восень, я бачу, здаецца, дзень ці два засталося. У такім выпадку ўсё ж такі моя думка была больш правільная, што тут адзін кантынент зараз. Так, Так, асноўны кантынент адзін, але ён можа быць складзены з дзвюх паўвостравоў, штосьці гэткае. Карацей, там могуць быць перамычкі вузкія. То бок у яго форма складаная, не абавязкова ён як адна пляма. Мы сёння чыцеры? Не, Не, мы Ой. сцямілі, як выжыць. Гэта мы ведаем, як выжываць, не гуляць у гэтую гульню. Вось яна. Мы знайшлі выхад. жыццёвая мудрасць. Сапраўды, стаці. Гід там, які з гэтымі шматлокі, во. Колькі у цябе вачэй, дарэчы, 8. Што гэта за дошкі? Гэта рэшткі. Тут быў човен, і ён разваліўся. Хтосьці тут памёр. І крацей то падбіраюцца тупа дошкі. Так, калі мы будзем падплываць, гэта можна выцягваць з вады, гэта будзе дрэва, Гэта будзе якое рафт можна нейкі. выкарыстоўваць. Не Тут думалі, дарэчы, насамрэч пагуляць у рафт? плаваць па вадзе прышпільна. А якога ён году? Я не скажу, не Даволі ведаю. старая ўжо, можа 17-го, 16-го. Тады Мне можна падаецца. падумаць, таму што мне трэба сачыць за ўзростам гульні. Якая штука. Гэта штука, у якую можна заплыць на чаўне, і мы апынемся у падземным узроўні, дзе трындзец, калі коротка. Япона. Там падземны сусвет з пасткамі, з пазламі, з босамі. Гэта, так бы мовіць, лейт-гейм контент, да якога нам яшчэ 1000 гадоў. Можа больш. Неба была нейкая Серсея, там Церцея, памятаеце, з Адысеі гэтая. Сыла там. Во. Човен. Тут хтосьці памёр з голаду, як вы можете заўважыць. І вуда маецца ў яго, і куфар. Ну, куфар Слухайте, добры. нормально, вось я разумею, тут нормально. Рыбны корм нават ёсць. Вот чалавек жыў. А чаму ён з голоду Сапсаваны памёр? шматок рыбы. Ну, сапсавалася ўся рыба. Качкі ўсе з'елі 100%. Бачыш, колькі. Клятыя Ёсць, качкі. у моры яшчэ ёсць праблема, у цябе можа скончыцца дрэва, і адпаведна не будзе вёслаў, і парвецца ветразь, і карацей ты захраснеш, не будзеш рухацца. Угу. Трэба І памрэш з голаду. рэчы на рамонт з сабой. Абавязкова трэба ўсялякіх рыштунку, селяка запасу аж да халеры браць. Інакш будзе бяда. Та нейкі човен тады малым, мне падаецца, не хопіць. Гэта стандартны памер, гэта вось звычайны човен. Ёсць, здаецца, трошкі буйнейшыя, але вось гэта так выглядаюць мясцовыя човны. З плыта можна саскочыць у ваду, калі ты затрымаўся. Пакупацца ў сэнсе? Не, калі ты саскокваеш з ваду, ты не той, каб паміраеш, але цябе выкідвае на зямлю, калі коротка. Ты страчваеш прытомнасць і апыняешся дзесьці ось там. Сэнс у гэтым, што цябе мора выкідае на бераг. Ну, плаваць мы не ўмеем. Сэнсе, а што лезці тады на човен? Каб дастацца выспаў са скарбамі усялякімі. Не, я б не палез.
А мы Насамрэч, тут так-то можна- даволі бяспечна зараз гуляем, мы нікуды і не лезем, в прынцыпе, Так, так. неблага. У нас нейкі Don't Starve падкаст хутчэй атрымліваецца, чым Don't Starve. Ніндзя напісала, што гэта адзіная паспяховая тактыка за ўсе стрымы. Факт. Ну, яна працуе, гэта праўда. Мы выжываем даўжэй за ўсё такім чынам. Колькасць смярцей была выведзена ў нуль просто. Не, ну іх было зашмат, слухайце. На мінулым стрыму я памятаю, што я жыў літаральна хвіліны паўтары. Ну, таму што спякотна, спёка гэта лухта. Та не Я люблю толькі. лета. Мяне душыло ўсё, што магло задушыць. Я просто нават не дабягаў да раштунку нейкага свайго, таму што паспяваў здохнуць там без Карацей, вось гэткія калюжыны, бачыце, калюжыны, гэта, так бы мовіць, для пачаткоўцаў вудзіць рыбу. Найбольш простыя рыбкі, найбольш простыя вуды, вось, каб вудзіць з гэткіх месцаў. Мгм. І сюды таксама трэба бегаць, каб у лейку заліць ваду. Таму што салёная вада, каб паліваць расліны, не пасуе, і вось трэба бегаць да гэткіх калюжын. Калюшае дрэва. Мне такое адчуванне, Мы на балотах, мы на балотах. мы можам паспрабаваць адрадзіцца? Мне падаецца, ўжо канец, не? Не, яшчэ 1 ці 2 дні я бачу. То бок, калі вечар будзе роўна на 6 гадзін, бачыце? Калі вось гэтае чырвонае, вось тады будзе 8. Просто, ну, ўжо час набліжаецца, можа, варта нам адправіцца да брамы і адрадзіцца там. Ну, у сэнсе, што быць гатовымі адрадзіцца хутка. А мы непадалёк, Нам як можна непадалёк? пайсці зараз Мы- наўпросту ўніз і... Ну, вось мы за суткі толькі прыкладна і дабяромся. Мне падаецца, гэтая штука запаўзе якраз ну, такі на пайшлі 6 тады. прыкладна за дзень якраз. Ну, можа быць, там Рухаемся в гэтым кірунку. дзень туды, дзень сюды, але прыкладна. У балоце найбольшая праблема, вы ведаеце, вы сустракаліся, з-пад зямлі выскокваюць тэнтаклі і забіваюць. А глядзіце, хтосьці і не дайшоў. А гэта не мы, гэта хтось. А то не мы, гэта Не, так. гэта капялюшак, які трэба сцяміць, каб рабіць. То гэта дакладна не мы. Зубровая нейкая шапка. Так. Дарэчы, гэты капелюшак добры ў тым сэнсе, што з гэткім капелюшом цябе зубры не будуць забіваць нават у перыяд размнажэння. Таму што Чапляцца да цябе маеш на ўвазе, так? у вясну яны будуць агрэсіўныя, будуць забіваць. Ну, каго забіваць, каго штосьці іншае рабіць, таму што гэта перыяд размнажэння. А вось калі на табе апрануты гэткі капелюшак, яны цябе не чапаюць. Дзіўна, таму што мне падаецца, гэта быў бы ідэальны триггер для іх такім. Яны не Капелюшак. забіваюць. Яны не забіваюць, яны прыймаюць цябе, ну, магчыма, за самку Ага. і не забіваюць. Ну, добра, то бок не забіваюць, але тыпу лепей табе не становіцца ад гэтага. Можа быць. Правда, гэта не самы горшы з гэтай сітуацыі. Ну, патрывайце. Галоўнае выжыць. Так, дзе мы? Падаецца, мы ўжо ламалі. зусім побач. Вось гэта, дарэчы, каменьчык лобстар. Яго можна разбураць, і там можна вось гэта жэўжык выцягнуць з жэрці. А лепш гэта зрабіць цефтелькі. Ну так. То Ой, лобстер, глядзіце, але- морква расце, кветачкі растуць, то бок дакладна ўжо хутка будзе восень. Мне падаецца, можна ўжо адраджацца і пакраху тут нешта пачынаць рабіць, таму што ўжо падаецца камфортней. Я не бачыў ніводнага ну, ў прынцыпе, мы па мору падарожнічалі. Я хацеў сказаць, што мы вогнішча не бачылі даўно. О, крумкач. А што тут Ну, крумкач? зараз адраджацца не след, таму што тут няма вогнішча, а зараз будзе ноч. Да, позна ўжо, Ральф паскакаў. Я вярнуўся. Скажы, калі ласка, восень ці лета ўсё яшчэ. Я не ўпэўнены. Жоўценькі фільтр ёсць, але ён нейкі слабенькі. Потому што Значыць, вось заўтра ўжо будзе гэты самы. Усе на месцы, вітаначкі. Усе на месцы. Дзякуй вялікі за шалёную падпісачкі. колькасць падпісак. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Уварваўся. Дарэчы, у мяне чацік адваліўся. Чацік адваліўся, давай пераправеру. Давай я перапачну яго. Ну так, ён нешта адваліўся. Давайце я яго проста перазапушчу.
Як він дивно Усе працює. на місці, як завжди. Так, ось. Я перезапустив агульний чатик, повинен знову працювати. Так, слухайте, а чому тут одні раліфи стоять? Я не розумію. А, вот а, это я. Найбольш паміраў. Так, я просто лепей за все выживаю, разумеете? Мое выживание... Ось я знайшов. 3. Я... Ай, ти. Те-те-те. Я собі 3 шкелети знайшов своїх. У каго больш? У Раліфа. Тому що гэта так само був Раліфа. Там все Нормально мое так просто, абсолютно экспериментовал. все, я помирал. А вы что думали? Профессионалы? Профессионалы. У меня ось насіння Так, есть. Я Ти ж зрозумів. ти ж Я сам ж то помирав живий, за. божухна. Я ж то живий. Ну, тебе зараз Згадав. 7 разоб'є. Так, Там есть невеличкая проблемка. Далеко не йди, заставайся тут, а побач з брамой. Так, я професійно додам ще Пробачте. одну ямку. Так. Без чуєте, чоловік закинув 10 підписок, вибачається. Ну. Чому не 50? Да нічого. Пробачаємо, усе на місці. Достатково було. Так. Я амаль готовий для виживання. Ні, я не готовий до виживання. Вогнище, що мені потрібно? Мені потрібно хоча б трави, так? Дроби ніякі. Ну там трави би знайти. Магчыма, трава? ўжо зранку будзе 8, дарэчы. А, факел можна зробити, до речі. Так, прикольно. так, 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 так. Просто що трава потрібна для факела. А на зліва Карик- вон наверсі. Это где? Ну, Це не тут трава. ось ж була, ось тут є. А, блін, я сліпий. Так, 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 так. Я ще одна потрібна. Мало, Давай, мало, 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 мало. Мінус ралів. Не відбігай. А вона не вирятує. Стой, не збігай мене. Ось, все. Ти там крафтиш, ні? Я не можу скрафтити, мені потрібна ще трава. Бам. Ей, ти все. Ну, давай з нами тоді. Ну, тут Ну, побач брама, ўсё добра. Вишукався, вирішив, що він переможе зараз. Ага. Мгм. А, Ух ти, дык цябе повернули на землю. зажер. Цябе забіла не цемра, цябе кажан забіў. Ага, якого я не бачив. Ну так. А, ну тоді безпечно, можна знову відраджатися прямо зараз. Ну, Ведаеце, думаю, вельмі спрасціла бы пачаткоўцам выжывання, калі б у цябе першы год каля парталу просто заўсёды свяціла святло слабенькае, але было, ну, тыпу, атрымалася. Ось, тыпу, самы пачатак, каб... Аб'єктивна криниця святла. Так? Ну так, тыпу, яна выключаецца потым, але гэта твой туторыял, па сутнасці. Вось ты першы год там крыху адаптаваўся, і потым твае праблемы пачынаюцца. Потім у саме лайно знову кинули. Угу. Таму што так-то я скажу, восень, калі ты пачынаеш гуляць, не адчуваецца як самае простае, ну, самы просты час, становіцца толькі горш. гульня бязлітасная, гэта факт. Нікога не шкадуе. Доброї раніці. Кромкач, що ти... А дык яшчэ лета. Нормально, зараз адаптуемся. Ну що, куди побігли? Що робимо? Я зараз собі зробіть Помираем. факел. Що робім? Падказваю, паміраем. Ні, давайте жити уже нарешті, ну, кольки можна. Нарэшце жыць. Опс. Нам трэба Нарэшце пахіліцца. жыць. І пры гэтых словах я просто адразу ад'язджаю. Ну, трошки Ладно. пожили і Ну, хопіць. вже призвичайне. Ой, слухайте, а чому нема нічого? Де трусики? А яны схаваліся, таму що лета. Ім спякотна. Усё згарэла просто нахрен. Да во, бадяються, я бачу їх. Бадяються. А, ну тады просто не дагнаў. Не, стояли гэтыя, слухай, пасткі. У пастку трэба класці якую-небудзь ежу, каб яна спрацавала. О, энд, вітанки. Эн, дарэчы, здаецца бяспечны ў тым сэнсе, што яго выклікалі не мы, адпаведна, ён не агрэсіўнічае на нас. Дзякуй вялікі яшчэ за падпісчыкі. Ананім даруе 5 яшчэ? подпісак. Дзякуй велічэзна. Ну гэта ўсе на месцы мусіць быць. Я ўпэўнены. Ну, можа быць. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за Велічэзнейшы. падтрымку Белтвічу. Шаноўнае спадарства. Хтосьці нейкі, слухайце, гэты ліпень і жнівень вельмі
як гэта, насычаныя падпіскамі, Мгм, мне мгм. падаецца. У кагосьці стартап стрэліў. Магчыма, магчыма. Так. Я спрабую зрабіць хоць штосьці. Я сябе на максімальна бескарысным адчуваю крэмень знайсці хоць які. Зараз блізка 8, таму хапай ежы і проста аж на зямлі ляжыць. Рэзка назад просто пабежыць у нароля, патрапіць у пастку. Ой, слухай, ніколі такога не атрымлівалася. Там Валер кінуў туторыял, як лавіць труса. Чакайце. Зараз буду Ну, ловіць. мы звычайна просто ставілі пастку і ўваўнутр кладзеш морквіну і нармалёва. Я морквіну і так з'ем. О, я бачу труса. Так, сюды. Насамрэч іх нашмат прасцей проста забіваць з чагосьці, звычайна з бумеранга. У мяне праблемка у тым, што я не магу знайсці. Заганяем. Ёсць. Валер, дзякуй. Ты лепшы. Што там? Што там? Працуе. Ты загнаў? Так. Ты просто можаш загнаць яго туды? Так, Так, так. так. Ён можа Атрымліваецца, бегчы ў тым напрамку. каля нары ставіш пастку, а потым заходзіш з іншага боку і заганяеш труса, ён бяжыць і патрапляе ў пастку. Я гэта А. з павукамі рабіў. Калі б'ешся з павукамі, можна перад імі ставіць пасткі, яны проста ў іх заходзяць і трапляюць. Іх можна ва ў інвентары проста забіць. Вітаю, трейдер. Вітанчкі. Не туды, не туды, не туды, не туды. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, ад'ябіся. Жыццё наладжваецца, мне падаецца, правильно? Йо, Ну таму що 8 бля, блізка, так? спрацавала. Ну, яна блізка, мы і не гарым. То бок я спакойна падарожнічаў увесь гэты час, не паміраю. Так, так. Ужо фактычна 8, таму што вось гэта фільтру няма, спёкі няма. 8. Я думаю, мы Зараз маглі нават і яшчэ- у папярэдні дзень нават ужо высаджвацца. Прасцей было б. Магчыма. Ой, усё, у мяне зламалася пастка. Так, у яе трываласць абмежаваная. Чаго я не бачыў, гэта я ўсё яшчэ сабе сякеру зрабіць не магу. Я не магу знайсці сабе каменчыкі. Курвы, куда вы А, пабеглі? так ладно, нам ж трэба зрабіць вогнішча, зараз будзе. Ну так. Ой. Я не ведаю, чым вы Я займаліся ўжо ўвесь гэты час. забыўся. А дзе А я вы шукаў абодва, сабе. чакайце? Я тут паблізу бегаю, але праблема ў тым, што амаль ноч, а ў нас няма вогнішча. Зараз у мяне ёсць сякерка. Я знайшоў караменьчык адзін. У Так, мяне ну, ёсць, бліжэй падаецца, нашай. яшчэ адзін, не? Не, няма ў мяне каменчыка. А, не... Так, это насенне. Не тое. Ідзіце да мяне, калі ласачка. Бегу, А у меня бегу, трус. бегу, Зараз бегу. будзе вогнішча. У мяне факел ёсць, але гэта часова вельмі. Кажан. А, полетели кажаны. Я забыўся, чаму мы кінулі гэтае месца. Таму што хтосьці вызваліў кажаноў так. Не ведаю, хто Яны гэта цяпер зрабіў. кожны вечар Я не вылятаюць. ведаю. Абсолютно незнаёма, яно было адчынена з самага пачатку. А дзе вы, можа, на старой базе, ці дзе вы? Дзе вас шукаеце? Мы трохі Не, на мы поўнач ад трошкі парталу, вышэй. то бок. Ідзея ад партала просто на поўнач, і мы вось у гэтай частцы... Мне складана нават патлумачыць. Карацей, на поўнач ад парталу. Так, Зараз будзе цемра, нас будзе добра бачна, таму што будзе вогнішча гарэць. Давайте трошки бліжэй падыдзем да дзеда. А во, ёсць. О, Вось ужо Маркус з'явіўся. А, травы ж няма, травы няма. Чакай. Халера. А што? Трава у мяне ёсць. А, не, кідай галінкі, сюды. галінкі. Не, трава трэба. Дзякую за падтрымку, паладзін. Дзякую за падпісачкі. У такі драматычны момант заляцеў. Таму што мы Дзякуй зараз вялікі за- зноўку будзем паміраць. Усе на месцы, Травы дзякуй вялікі за ўвогуле няма. падпісачкі. Дзякуй вялікі. Усім раскідаў, усім раскідаў. Добрый дзень, вітаначкі. Вітаю, Што, травы паладзін. нема? Так. А няма травы, слухайце, хлопцы, нам капец. Ну, я не ведаю, як вы, О, а тут гэта не пазбіраць ніяк. але ў мяне ёсць запасны план. О,
Ну, а так у тебя была трава. Ну, холера. Так Я не можно было ведаю, як вы. вогнище распалить. І пакуль вы бегалі А там ці- за ёсць яшчэ? зайцамі, Ёсць мне яшчэ? ўсё гэта вось толькі на гэтым не хапіла. Я не ўпэўнены, што мы ноч пратрымаемся, хаця падаецца пратрымаемся. Мусіць быць, ноч кароткая. Ну, палова ўжо прайшла. Велічэзны дзякуй за падтрымку 5-го ўзроўню хайп-трейдера. О, Ой. глядзіце. Трусіна Хто каротка. таке? А О-о. О-о. мінус дзеда. Сюка. Так. Я тебе Дед- запомню. Я Дзеда тебе заб'ю, забіваў падла. шмат зайцатрусаў і таму па ягоную душу прыйшоў кароль. Гэтак бывае, Ось як, калі, як тут жыць? Ось што мне калі рабіць? шмат забіваеш, то па, Я толькі па траіх цябе забіў. прыходзіць. Гэта не шмат. Ну, У тебе бачыш, вачэй гэта ўжо больш. шмат. Гэта нават на сняданак ледзь хопіць. Мільянер грашыма раскідваецца. Ну так. Велічэзны яму дзякуй. Мне падаецца, лепей да іх блізка не прыходзь. Опс. А, ўсё, капец. Эх, Сонейка, калі ласка, выйдзе. Не. О, а я стаяў у святле дзеда і выжыў. Оу. Найгіршик, як завсюди. Самы прадуманы. Ей, скраў моркву, ягады. з А чаму рэйд наборчыкаў. так? То бок я ў гэта ўсё пазбіраў. Дзякуй велічэзны. Де траву шукаємо гіршик, бо ніяка. Ну, слухай, тут поле, на якім мусіць быць да халеры травы, але яна ўся Лета за было. лета пасохла Так, лето було. і згарэла. А може ми на базу вирішимо, чи що ми збирали? Нам патрэбна, Чаму ну, у цябе рэальна... зноўку адваліўся мікрафон? Так, нешта змянілася. Нам рэальна патрэбная трава, хаця бы, ну, штосьці нейкі Ну, каб пачатак. паходню запаліць, так. Альбо камянёў, каб здаравеннае вогнішча распаліць. Ну, я не ведаю. Нейкія рашэнні. Патрэбна рашэнне. Патрэбна не пытанне, патрэбна рашэнне. Я пабег шукаць траву. Але яе вось літаральна аніводнай травінкі нават няма. Вось бачна пянёчкі, дзе яна была калісьці, а знайшоў колькі? Адну. Адна гэта недастаткова. Нешта мне падказвае, восень будзе незначна прасцей. Ну, тут прынамсі хапае ежы і не спякотна. То бок больш камфортна паміраць. О, кайфова. Так што там было гэта самае пра рафт? Казуальшчына. Пра- Не, па-грамоўску я пагляджу. Скажы што-небудзь яшчэ? Нармалёва зараз ці? О, вось зараз добра. Так, добра. Я знайшоў буду траву. збіраць. Хлопцы, Новы зараз буду бегчы вас ратаваць. О, Не памрыце да таго, як я позна. прыйду вас ратаваць. Тут галоўна ўчасна папярэдзіць. Прычына Мне падаецца- свет. Мне падаецца, я так Што ужо ты паміраў. А, ты ж гэты самы, ты ж чаклун. Пабеглі дзеда, пабеглі сюды. За вогнішчам. Ну. Дзе-небудзь. Мне А вы каб дзе? секеру зрабіць, мне трэба ўзяць галінкі ды каменьчыкі, правда ж знайсці? Так, каменьчык. У мяне калі што ёсць адзін магу пазычыць. Хлопцы, вы дзе? Карацей, Раліф бяжы на поле. праз стэп па сцяжынцы трошкі вышэй. Я пастаўлю вогнішча такім чынам, каб быць трошкі бліжэй да новага лагеру. Я Так, бліжэй ёсць. да новага лагеру, добра. Я... Вось Куды? міма злога вока. Не патрапся ў яго. Як я звычайна раблю? Ну. Так, трэба... О, каменьчык, бяры каменьчык, дзеда. Складаная гульня, так, Валер, мне складана. Прыбереце сябе ў наладах штраф на здароўе, але толькі трэба выйсці. Не, Некая Уже Так, я нешта можа міма, я прабег праз стэп, а бліжэй да нашага лагеру.
І бяжы далей па Па- сцежцы. Паўночны захад, прыкладна напрамак мой зараз па сцежцы. так. Бяжы далей па сцежцы, ты нас пабачыш. Во, мы цябе бачым. Мгм. Ой, і прыйшоў босс, шаноўнае гаспадарства. Дзе, куды, каму, навошта? Я не выклікаў. А навошта я не ведаю, але ён дакладна прыйшоў. Давай его сюды. Курва. Гэтая праграма п'есы. Першая Чуеце? лялька. Тупая, То, што ён тупая. рыкаў, то я чуў. А тупату ніякага не было. О, вы паглядзіце балатра. Так. Гэта, здаецца, літаральна Ой. калабарацыя. Так, ну яно прям вельмі падобна. О, прыйшоў медведзяр-сук. О, дароў. А чаму ён такі пазітыўны? Бяры, што хочаш. Фішка ў тым, што ён прыходзіць, каб разбураць наш рыштунак. Але ёсць праблема, што ў нас ні халеры няма. Так, вось, типу, рабіць. гэтая гульня гэта гульня вельмі аптымізуе ўсё. Яна прапануе табе памерці і табе лепей нічога не мець увогуле. Быць гэтым самым жабраком, які проста не мае нічога і пажадана мёртвым. Вось это так самы камфортна гуляць у яе. Пажадана, так. Дзеда, стой. О! Я прыкінуўся лялькаю. Я табе кавалак мяса паклаў у інвентар. І што мне Ральф, не рухайся, Ральф, пожухна. Што такое? Спыніся. На табе кавалак мяса. О, Так, ён забярэ твоё працоўнае месца, тому што яго выкарыстоўваюць каб секчы лес. О, вось гэтую пашвару выкарыстоўваць каб секчы лес. Так, можна завесці яго ў лес, ён будзе ўсё разбураць, то бок просто парушыць усялякае. Але ёсць праблема. Ён гэткім чынам можа выклікаць энтаў, і іх будзе не адзін, а шмат. слухай, дзед Максим, паспрабуй выступіць на сцэне вось зараз, калі ты перапрануты. А гэта хтанічная тэатральная пастаноўка, наколькі я памятаю, там могуць быць яшчэ штрафы. Які штрафы, колькі яшчэ. Ну, то бок, можа штосьці вылезці. Альбо штосьці не атрымаецца, альбо штосьці вылезе, я не памятаю. Боже, ну гульня сапраўды для суіцыднікаў, мне падаецца, таму што я сапраўды толькі момент застаецца жыць спакойна. Бо ў жывым становішча ніяк няма ніякого. Рафт супер. Усім на месцы кажа, што рафт супер. Трэба паглядзець будзе. Таму Ну, што наколькі- насамрэч яна кайфовая, і наколькі я памятаю. Валер, нам энты пізды давалі, выбачаюся. Колькі разоў 2-3, падаецца, правда? Ну, 2 дакладна я Было памятаю, такое. што было. Таму што я высякаў усё наваколле, яны прыходзілі двойчы. Зараз будзе карацінішкая ноч. Вы галодныя? Што? Лё. Што? Нічога не ведаю. Ты бачыш, як я Давайте. нахіліўся і доўга стаяў у гэтым становішчы? Ты падабраць, і потым хлоп-хлоп І інтрыгуюча. Дзед нахіліўся і стаяў у гэткім становішчы доўга. Так, зараз трэба бараніць у вогнішча. І зараз я вам трошкі ежы дам. Так, а дзе навычкі, кажаш, якія наносяць энту больш? Гэта ўласцівасці персанажа. Так. А дзесьці можна паглядзець гэтай уласцівасці? Дзе там? А, вось А пра сябе. ўласцівасці, мабыць, толькі пры стварэнні, не? Ведаю. Пра сябе. Я бачу толькі вопратку. Удалося выжыць 64 дні. Мы на 75-м В якім дні. сэнсе так? То бок пражыў я 64 дні, то бок літаральна 10 дзён я проста быў нежывы ў гэтай гульні. Я вам у кішэні паклаў морквы смажанай. Жарыце, калі ласка, не памірайце. О, гэта вельмі добрая рэкамендацыя, пакуль што не дапамагае. Я ўжо забыўся глядзець на гэтыя скалі, што яны ж канчаюцца. Ну так. Так, Так, добра. а гэтыя паходні можна? Не, не можна, гэта ж не лонг дарк. Пабеглі. Так, Той момант, калі The Long Dark увогуле адчуваецца як лёгкая гульня, абсалютна там нават на высокай складанасці ты просто спакойна бегаеш паўголым і нармальна табе камфортненька. Ну, гэта залежыць, вядома, ад складанасці, але там неяк больш глузду, мне падаецца. Там нельга пераўтварацца на лося альбо багра.
О, ля, загрызли. Жабы загрызли. Кого? Волка. Тебе? А, волка? Волка. Так изи, жабы тут лютые. Ау! А ты до их на во что полез? А волка собрать? Думал, самый хитрый. Так я його скрав, нічого не згубив. Я гола молодчина. Я Так, так само слушай, кавалок пиши. мяса скрал. А там інше щось лежало. Протягиваем идти вверх, там 10 у нас база разбуранная наша. А ми туди назад пересираємося, або який наш план? Ну идем туда, так. А, Давайте во, попробуем во, всё ж- вышей, А. вышей, вышей. Ні-ні-ні, там же ж не було нічого. Там вода була. Ці там є. Ось сюди йдем. Ось сюди йдем. Там треба буде хутко, не спиняючися, перебігши праз болото. Зараз будемо бігчи, не спиняючися. Ось зараз ведаєте, що я древосек персонаж, а секира у мене нема. До речі, у тебе ж повинна бути ти твоя свою секера. секеру згубив. Так, у тебе Не ж там так, я своя не де там, особиста. де я здох. Зараз О, знайдемо. Одним з мільйонів місців, де ми померли. Ну так. Ой, там я ж з лівого рукотіть. Ось тут згоревший лес, і ось тут наша база. Віншую, ми повернулися. Є. От ти віншуєш з чим. Во, глядіть, які. Глядіть на це трындець. розбурення просто. Але прынамсі некаторыя навуковыя машыны цэлыя, ёсць вогнішча, ёсць два рэфрыжэратары. Чарговий цмінтар не подається. Затое утульненька. Рыдлёўка ёсць у рэшце рэш, давайте Це возьмем рыдлёўку. своєродне. Але, бляха, кольки тут було куферів. Усё згорело. Давайте знайдемо. Усё згорело, все, що було. 2 портсигари, 3 крутки. І ўсё. Де моя секира? Каб хто би допомог знайти, га? Яна, здаецца ж, мусіць цябе клікаць, яна з табой размаўляе. Я не чую. І Можа, я яна, яе мабыць, Що? мабыць, яна у цябе нават на мапе адзначана, таму што гэта твоя кампаньёнка. Секера. Компаньонка, так, я бачу телепорт, секира не бачу. Ну, то бок ты моцна я так згубіў. Так, Дайте-ка момент, я припиню працю сервера, мені цікаво. Ага, окей, ладно, нічого такого. Я думав, можна так, наладити. шкелеты можна прибрать, их можно Случайно разбурить. секири по древе, и ты вернешь свое? Так. А, паспрабуй. Гэта наше упрыгожванне базы. Гэта бачна, што гэтае месца абжытае. Докладно обжитая. Холера, трава сохне все. Лiterально на моих вачах зникла трава. Дык лета ж скончылася ўжо, не? Ну, а яшчэ вільгаць всё. недастаткова. Дякую, Хто працює? Валер. Валер, некий там сидить у меня в чате профессионал. Don't start together. Ой, блядь. Боже, ну. Ой, Да, хлопці, да, ну да. все, будь гамон нам зараз. Що таке? Ну, як що, ось ходить. А божух, ну. Розламалі дрэвы. А, ты пачаў рубіць каштаны. Я одно зрубив тільки. Ну що це Ну, таке? вось з трусиками теж було. Там 3 було. Зноў нейкая смерць просто пачалася. Ну. А де вогнище? Ой, боже. Злують природу і потім скардяться. А як виживати? А як виживати? Де брати ці бляха? Отчепися. Так, ікал викинув. Яно будзе гэтую лухту дробную спаўніць бясконцы. А як ми яго Вот. супакойвалі? Ми ж яго неяк супакойвалі. Трэба пасадзіць каштан каля яго, але ў нас каштанаў няма каб пасадзіць. У мяне Ага. ага. Два чакай. А, так паспрабуй пасадзіць. Толькі не з'еш Яно. выпадкова. Побач з ім садзі. Все. Ау. О, супакоілася, здаецца. А, не Не, супакоілася. забирай. Дзеда просто памёр. Я не падабраў, ты падабраў. Так, А, кажуть, просто подпалить його можна, бачиш? можна, але з мясцовымі трэба сябраваць. Опа, все Могильщик не шукає. скончылася. Нармальовых шляхов ён заўсёды абірае лінькі. Я скраў дзеда мяса, дзякуй дзеда. На здоров'я.
Ты задушил все это мясо. Суцельные Так. плюсы. Так, я И там пошел пиццерки. обновляться. Только я не уверен, что я поспею до ночи. А можно А. ризикнуть в любом выпадку, не перший Там раз есть уж телепортация Ты- же. Там Ну, червоточна ты є. ж- скористався. Ты ж пойди там ніжэй ёсць гэты каменьчык, на які можна адраджацца. А, во, все, адрадзіўся дзеда. Хм. Раз телепортик. А я яшчэ жабячыя лапкі таксама скраду. Ха? О, Я сякера зробив Люсі. Магільчик, боже, дід Максим, у тебе була сякера з собою? Я бачу її, вона лежить біля тебе. Обеда. Мне Валер Так, подсказал, что так можно я её просто вызволили. взять шерую, стукнешь по древе, и она перетворяется одразу на мою червоную. Так и отбылось. Окей. Сам ошалел. Так, хлопцы, не рухаемся. Стали, не рухаемся. Чему? Табе ежа. Ой. І дзеда не рухайся. Щось зламалося. Психанул. Табе ежа. Вечераем. Не. Jeszcze не. Так. Ноч. Осторожно там. У темры. Так, усё, не усё. Хто моцно голодный? Я Е, нормально, плюс-мінус 90 у мене. Покуль ок. Трымай. А, у дзеда месца няма, там у подзе ральфу. Окей, з'їм одразу. Смаженый каштанчик. Хух. Ви поглядите, у нас куфр з'явився. Аж муреть просто технології. Хе-хе. Технология. Технология. А что тут закинуть в этот пуфар? А Флейта. табе што мала што пакласці туды, паглядзі, колькі ўсяляка на падлозе Які ляжыць, компас. ну просто. Косточка треба убрать в инвентарь, правда ж? У цябе інвентар зараз цалкам забіты, таму выкладывай ўсё кудысьці. Напрыклад, у скрыню. Зараз я поспробую ще зробити. Треба Сякеру яшчэ свою і конечно, падбяры. мачагу. Та, твоя воно сякера все лежить. виходить. Бачиш, прибираюся. Блін, нічого ні халяр не понавырастало. Збіраць кветочки. Що за життя? А ты поліваў? Ты ўгнаі. Ага, полівай тут. Лейку Там пойди щось зроби. що гэта бессенсоўна, хлопцы. Мне падаецца, не трэба займацца гэтымі раслінамі. Ты Не, памятаеш, калі ведаць, што рабіць, то яно нармалёва атрымліваецца. Раліф таку не ведаў, ён же ж персонаж нармалёвы, в сэнсе таго, што Ну я там шмат он часу зрубіў і шакуе. ледзь сабе пракормліваў. Ну тыпу, мне патрэбная ваша дапамога, каб я мог бясконца сядзець на гародзе і вырошчваць ежы толькі на паўтары персонажы, як бы, і не на сябе нават. Во-во-во. Ну тыпу. у лепшым выпадку хапала на адзін дзень таго, што вырасла за год. Ну так, так. Ну вось мы з ніндзяй гуляліся, ніндзя са свайго гароду гадавала нас усіх, я ўвогуле аб ежы не клапаціўся. Ну, і неяк у мяне бульба абсалютна не памерам атрымлівалася. з паўчалавека. Давай сюды ніндзю. Давай недзе Ніндзя заходзіць. таму Ой, бля! часіку рэгулярна Мінус лядоўня. саветы піша. Рады. Што вы зрабілі, ну? Вось што вы там робіце? Гэта не, это гульня, гэта прабел. Так Гэта ты я прабел. малаток з рук прыбяры. Не, я вось спрабаваў бачыш, тут каля лядоўні памёр Раліф. Так што Раліф вінаваты. Так запішам. Вось яно як працуе, так? А чаму ты памёр там побач? Бачыш, ось. Ну так, так, що я... Гульня не я. цябе, а гэта... Не, гэта не так. Усё наадварот. Чаму была лядоўная пабудавана каля майго трупу? Вы же ведалі, што я памру. Чаму вы лагер будуеце вакол маіх целаў увогуле? Ну, гэта вось класіка. Праблема не ў памылцы, а праблема ў тым, каб знайсці вінаватага. Дуже знаёмая халера. Я за сваё жыццё, атрымліваецца, колькі 6 гадоў прапрацаваў у дзяржаўнай установе ў універсітэце. То бок я гэта назіраў на ўласныя вочы. З гэтай бляхарэйкі, Хм. тое, што перавозілі на ўсіх. А, блин.
Окей, я зрозумів. Я на так от мяне. Ты каточка стригерыў навошта? Я у сметніцу полез. А там я так от Это ягоная сметница. На ёй не было написано. Ягоную сметницу. Так, бервяно. Ту-дру-ту, пу-пу-пум. Пум-брум-пум. Де там чаяточина? Оп. Бляха, я прыйшоў у стэп, і ў стэпе аніводнай травінкі няма. На мапе адзначана, што Я травы літаральна халеры. зараз духом заявіўся і тут бачу 4 кавалкі. Зараз падбяру по дарозе. О, я знайшоў катла. О, кухарская кніга. Кайфовая рэч. Дранік ёсць. Так, у гэтай гульні літаральна ёсць дранікі. Калі хто не ведаў, Дранікаў захацелася. ёсць дранікі. Рикса шутер, вітанышкі, вітанышкі. Вы так упэўнена бегаце без шаломаў. Гэта пакуль не памерлі. Ой, чакай, горча. Калісьці бегалі, калісьці так і было. Але гэтыя легенды расказваюць яшчэ, яны занадта старыя, тысячы гадоў назад гэта было. Шаноўна, а дзе дошкі робяцца? Штось не бачу. У інвентары табе трэба зайсці, там карацей алмазік такі. У інвентары алмазік. Так, чамусьці тут... Яно шэранькае, так? Ага. Гэта Цікава, значыць, табе трэба падысці да навуковай машыны. Такі апарат, які як самагонны, толькі не самагонны. Ну, я побач з імі, не халера. Зараз Я прыйду. здабыў 10 травы, пакладу ў куфар. Ты, галоўны, паліцейскі не кажа. Ага, окей, добра. Які дакладна куфар ты паклаў сваю траву. Я ўвогуле не буду казаць, што я яго здабыў. Я не магу знайсці вольнага... Трэба бярвенне. Так, у меня ёсць бярвенне. 3. А на той, каб зрабіць одну дашку, трэба 4. Не, блядь, не хапай нам куфараў. Прыбраць сякеру з рук, кажа Валер. Давай пакладзем. Вось так можна зрабіць. Мне патрэбна... Вы пра дошкі казалі, так? Дзе іх яшчэ раз рабіць? Іх трэба крафціць. А чо, слухайте, у мяне зараз у інвентары, дакладней казаць у меню, два варыянты дошак. Адныя 4 патрабуюць, а другія 3. А, пачакай. Ты же ж можаш рабіць танней, таму што ты спецыяліст па дошках. Ты Ну же у так. нас канадзец дрывасек. А, ну так, ты і рабі дошкі, карацей. Опцыя. Ну. О, яна павінна ляжаць у сякера, у інвентары. Вось што. Не ў руках быць, а ў інвентар. Дзякуй, Валер. Я здагадаўся, бачыш, не зусім. Не зусім дурны ўжо. Е. Зараз асцярожна будзе ноч. Флейта. Сера... Ось на халеры. Краслівая котка-капілка. Што такое? Там была флейта, флейта прыгожа гучыць. Гэта флейта не проста, гэта флейта пана. Карацей, калі ў яе падуць, усе ворагі наўкол цябе, акром босаў, заснуць. Ага, окей. Колькі адсоткаў вытрацілася? 10. Ага. Ну, то бок яшчэ ёсць выкарыстанне. А хто памятае? Ведаеш што, возьму-ка я яе з сабою. Не, я прадзёбу яе занадта хутка. Што дзе супаўся? Я знайшоў недзе тут у наваколлі шыпы, шчупальца. Гэта, я так разумею, нейкая Гэта зброя. Ну так, гэта зброя. Так, усё. У меня якраз няма нічога. Ведаеце, што у мяне ёсць? Я вам зараз пакажу. Гэта адзіная штука, якая ў мяне ёсць у інвентары. Вось. Гаўно. Вось, А, усё. гэта, дарэчы, не проста гаўно, гэта гуано. Гэта рэч, якую ты збіраеш з кажаноў, дужа карыснае ўгнаенне.
Дуже абсалютна добре. не дапамагала, нічога хутчэй не расло і ежы ўсё роўна не хапала ні на што. Так што я не ведаю эфектыўнасці яе нейкая нулявая абсалютна. Пожывеш на палесе пару гадоў, разбярэшся, не хваліся. Уся справа ў досведзе. Паліва, каб дрэвы не вытрачаць. Тут паліва можна нейкае гнаць. Як самагонку? Гарэлку? Ну трава ёсць. О, дарэчы, падаруначак. Так. Дзе там мое цела насметніца, якое засталося? О, мне далі спадніцу. Ужыць зараз. Хоба. Я шотландец. Я ў спадніцы. Зараз я буджу чарговага энта. Будзе нам шчасце. Пачынаецца. Мгм. Кожнага халера разу. Мгм. Я спадзяюся, гэта енотакот мяне не з'есць зноў. Як цябе не з'есці, ты такі смачненькі. Но я заўважыў, мае целы просто паўсюль абгладаныя. Ты гадуеш усіх мясцовых жыхароў. А каб не пераўтварыцца на бабра, мне ж трэба з'есці сырое мяса, падаецца так. Павукі спяць каля мяса. Гэта трэба рабіць падчас поўні. Ну так, А, яшчэ поўня, яны але там нават не выпадкова заўважылі. здаецца. Просто місія немагчыма выканаць, просто я прыбег і... Привет, Пастэлся? добра. Я па стэлсе прыбег да павукоў і скраў іх мяса, якое яны не з'елі. Хваляю. Яны літаральна колам ляжалі каля яго. Так. Вось як патрэбна гуляць у гэтую гульню. Красці рэчы ў іншых жывёл. Вось. Навошта свой гарод трымаць, таму што яго ўсё роўна разбураць. Якая розніца, правильно? Не, Ну, гэта мяне ўвогуле бессэнсоўна. Так. Бярвош, просто крадзеш рэчы і ўсё нармальна добра жывеш сабе. Насамрэч мне найбольш падабалася, калі ў мяне была павучыная ферма. Ну Там так, што з павукоў падаюць і ежа, і павуцінне, і ўсё запар. Іх напасткі ловіш і ўсё добра. Нават не трэба штосьці рабіць уласнаруч. Ганаплечка. Так, гэта сметнік, на якім я бачу нябожчыка Раліфа. і нарэшце. Так, у нас Грыбочки куфары позбирать. аднавіліся амаль што. Яшчэ не ўсё, але 5 штук маецца. На бліжэйшы час гэтага хопіць. Мы там хацелі пад зямлю пайсці. Было такое. Ну, гэта было да таго, як усё пайшло. Там пад зямлю бяспечна абсалютна, мне падаецца, можна спакойна ісці, ніякай праблемы. Ну, у нейкім сэнсе. Ой, А чаму Такі чырвоны? зовсім не. А, есці хачу. Ну, так. Што, гарачыня? А, я перакрываюся, можна я каля вогнішча правіў шмат часу. Трэба сабе здабыць што-небудзь з ежы. А дзе Я моя магу бульба? пасмажыць вам насенне. Я ж смажыў бульбу, дзе яна? Калі? А, вось яна, ўсё зразумеў. Запечаная бульба, ўсё, нормально. Смачна. Зараз я вам трошки ежы закіну. Так, Раліф трошки паеў, таму 3 Ой, семечкі дзеду, Дзякуй. адну Раліфу. Пойду пашукаю нейкія кветкі, бо зараз глуздам паеду. Так, кветачкі важна збіраць, там що глузд важная рэч. Дарэчы, бачыш, Раліф, я ў спадніцы. Усім А пахваліўся. я клетчатую сабе гэтую самую ўзяў. І ўсё, мы каманда клетчатая. А ў мяне, дарэчы, кашуля ў клетку. У клетачку. Що гэта? Вобот у нас нейкі. Я... Кавалкі гэта яго я засталіся. знайшоў такое? Па логіцы Масквілам павінен быў быць дзед Максім, а Раліф пераваратнім. Ну так. Таму што дзед занадта дзед. Так, што там такое? Што за эйджизм пачаўся? Ну ты і ў рэальнасці дзед, і ў гульні дзед. У рэальнасці толькі ў танках. Я, слухайце, я знайшоў нейкую брытву. Я чысці труп там знайшоў, залутаў. А, гэта моя брыта. Дарэчы, дай мне пагаліцца трэба.
А то у меня бач павуцінь ўжо расце на Що? твары. Хоба. Ну, это толькі за тое, што ты нас зараз спансуеш. Не, так я могу павернуць. Вось. Вось. А пакінь уже сабе ўжо ўсё. Пагалюся, яна твая. Яшчэ шкада, што ўсе заплечнікі папаліліся. Не, не ўсе. Магу Не аддаць. ўсе. Во, бачыш, ляжыць. А, гэты? Ну, гэты блін, а чаму- не- што? не гарыць. Блін, Що, два рази що? створилося. Ну, да, Так. у мяне ў інвентары пакуль што хапае месца. Я нейкі рог знайшоў, так што. Гэта з забітага зубра. Серка, чакайце, серка тут была. Тут. Тут. Трошки посплю. Дед Максвелл. Ой, бля! Що здарилося? Я гниль з'їв. Вона Нормально. А я на куфар натискав, і він узяв, з'їв. Я може смачно було. Я не сказав нічого. Покуль не звонітувала. Я бачу в інвентарі хвойова шишка, прочитав, як хуйова шишка. А що на нього робиться? Що вона така, на скуфер, так. Так, тебе можна. А кидати речі можна прess Shift по КМ. Добре, дякую. Скуфар. Це було добре. І. Полетели. Я з'їв зелений грибок. Зелений грибок, здається, голову Опс. ремонтує. Мак. А, ні, не адремонтував. Ну, я помер. Добре, я ножка з вами тут потусуюся. Потім пойду відновлюся. Так, до речі, заплечник мой, тому що тут сівстьолка павучина лежить. Так. І ще рог там, не забудься. Рог з броном. Рог Це потрібно, каб скрафтити ось той капелюшок, який ми бачили. Тобто там гэта былі не роги. А, ну так, гэта былі рогі по факті. Так, гэта былі рогі. Файная рэч, яно яшчэ вот ўзімку добра бароніць ад холаду. Я, може, знову лухтою займаюся, але я знову трошки кранаю гародніну, ну, город, коротше, починаю подимати. А заради чого? Що ти хочеш там зробити? Подимо? Да і просто Чому? без максимальних намагань, типу, просто рандомне насіння туди закинуть і сподіватися, що там виросте нечто корисне. Коли щось корисне почне давати, то просто тільки якесь корисне садити. Нічого не поливати, часу не гублять, хрен з ним.